Добрый вечар. Чым займаемся? Працягваем гуляць у Pentiment. Гэта гульня, якая ўжо перамагае чацвёрты раз, калі я не памыляюся. Яна перамагае, і мы такім чынам можам прайсці паглядзець далей гісторыю. Мне падаецца, мы знайшлі забойцу. Але у нас нават ёсць улікі супраць яго. Вось толькі ведаеце, што мне не падабаецца? Мне не падабаецца некалькі рэчаў з гэтым чалавекам. Ну, па тыпу з прапановай, што ён можа быць забойца. Ён настолькі відавочна ляжыць. Ну, па тыпу, што у мяне адчуванне, што нешта мяне могуць падманваць. Ну, гэта з пункта гледжання проста гісторыі. А калі ўзяць, у нас ёсць наступныя кавалкі. Вось гэта чалавек. Ферэнц, брат Ферэнц. Ён чым займаецца? Барона. Ён мог забіць, у яго быў матыў, бо ён адмовіў ад яго барона ўсё жадаў, каб правесці нейкі рытуал. Ферэнц яму адмовіў, і ён гаворыць, што рытуал ніякага не праводзілася, і што ты нічога не дакажаш, і вось гэта ўсё. Я не мог забіць барона, і ўвогуле гэта яго праблема. Мы знайшлі нават то, чым яго маглі забіць. У магіле чалавека былі прылады. Я не магу іх паглядзець і паказаць. Мы знайшлі прадметы, якія падобны на ты, якім можна было забіць. Там было талерка, быў гэты самый па тыпу як скіпетр, стрыжань металічны з рознымі сімвалямі на ім. У гэтых сімвалях было бачна кавалкі, ну не кавалкі, а трошкі крыві ў самых сімвалях, якія не адмылі. Хутчэй за ўсё, ён выкарыстаўся, каб кагосьці, ну, ударыць ім. Але і Ферэнц яшчэ нават пазнаў гэтыя прадметы. Вось, і хутчэй за ўсё ён забойца, але ж дакладна, ну, у нас ёсць усе кавалачкі, але ж нешта быццам бы нешта не так, быццам бы чагосьці яшчэ нешта мяне не супакойвае ўсё яшчэ гэтая сітуацыя. Магу я з Ферэнцам больш паразмаўляць не магу. Плюс яшчэ Ферэнц сам зацікаўлены ў розныя культныя штукі. Напрыклад, у яго ёсць розныя і старыя кнігі, і нататка ў яго ёсць. Мне падаецца, што Ферэнц толькі адзін з забойцаў. Скажем так, ён звязаны з тымі, хто можа быць яшчэ неяк датычыцца да гэтага. Так. Не памятаю, каб мы сюды заходзілі. Все, что необходимо для мессы, и грош аббатства. Все необходимое находится для мессы, находится в этой шафе. И все, так? Мы просто сюда не заходили ранее. Не памятаю такого. У вежу, мне падаецца, мы таксама не ходили. Не, ходили, памятаю. Для забойства спрабуем знайсці. Я не ўсё глядзеў. Мне падаецца, ёсць яшчэ штосьці, чаго я не ведаю. Які ўвогуле зараз, што у нас зараз на гадзінніку? Час паесці, то бок мы можам пашукаць, з кім пабавіць час. Вітаю, Рэгана. Я зараз буду займацца тым, што буду аглядаць тое, што я дагэтуль не аглядаў. Ну, па тыпу, я ўжо быў тут, але можа нешта змянілася. Бо магло нешта з'явіцца пасля забойства. Это люк. Мы усіх мы жывёлак пагладзілі. Ачыўка дакладна ёсць, усіх жывёлак, якіх пабачылі, тых пагладзілі. Мне ёсць яшчэ жаданне пайсці да акведука старога рымскага, бо там мы бачылі як прывіда нейкую здань, але ж калі мы адразу, як толькі мы яе пабачылі, адразу туды пайшлі, нічога там такога цікавага не было. Мы ўнізе пабачылі гэтыя руіны рымскія, і ўсё на гэтым скончылася. Ось он, стары акведук там на фоне. О! Новый персонаж, давайте пакуль да яго не пойдзем. Яшчэ раз агледзім низ. Бачу. Усё было гэта. Млынар. Добрый вечер. Вы один той, кто жыве ў Гертнераў, ці не так? Откуль вы гэта ведаеце?
У вас, у яго з-за таго, што мы кнігар, ну мы любім кнігі чытаць, то ён такі у вас выгляд чалавека, які не тое, каб часта выходзіць на святло. На кухні глядзеў, кухню не глядзеў. Трэба глядзець. Вельмі не падобна на гернераў. Яны фермеры. Ты чакаеш ад іх, каб яны паводзілі сябе як каралі? Трошки сумленнасці не было бы, ім бы не перашкодзіла. Яны блеюць як чып. Боже. Ну, карацей так, як шып, калі становіцца складана. Толькі ў Евы хапае мужнасці. А якая справа, насамрэч? Так, пачакайце-ка, гэта мы ад кагосьці перадавалі там нават нейкі ліст да Евы, наколькі мне падаецца. Чаму ты гэта пытаеш? Мне проста цікава. Мне проста цікава. Раней яна прыносіла свае, ну, прыходзіла да мяне, але зараз Барлей, я зараз не памятаю. Перакладчык. Барлей. Ты што такое? Грошы? Ячмень. Вось. Раней яна прыносіла ячмень мне, але я зараз Пітер настойвае, каб ён яго дастаўляў. Пітер... Я не памятаю, гэта падаецца тата яе. Так шкада. Ёй было больш цікавы млын. Так. Это цудоўны млын. Гэта адзіны млын у Баварыі. Ты ведаў? Пабудаваны па спецыфікацыям, ну, тых самых. Дач гэта Галандыя. Не Галандыя нават, Нідерланды. Па спецыфікацыям, па планах нідерландскіх. Гэта сапраўдны драгацэнны камень гэтай мясцовасці, ніхто не можа ацаніць гэтага. Акрамя цябе. Мне падаецца, зараз у іх усіх проста больш справаў. Мне трэба ісці, добра. Ну, такі сабе. Цікавы млын. Пол. Мы сустрэлі гэтага малога яшчэ раней. Яны кідалі камяні ўнутр старой шахты. Так, ты не из Тассинга, я из Нюрнберга. Я спыніўся тут у гернераў. Але ты ж не фермер. Чаму ты жывеш з фермерамі? Яны дазваляюць мне жыць у іх, пакуль я працую ў скрыптурамі абанства. Мы не размаўлялі са старым добрым монахам. Гэта якога забойца і палічылі? Якога абвінавацеля? Яго можна знайсці зараз? Яго ж там зачынілі дзесьці у якой... Кудысьці зачынілі, я не ведаю, яго просто прыбралі. Малыя смешна. Так, яна яшчэ крута намаляваная, мне падабаецца. Я мастак. То бок ты малюеш? Так, каліграфія, малюнкі, так. Калі гэта знаходзіцца ў кнізе, я магу гэта зрабіць. Так, як ты атрымліваеш грошы? Што? Абацтва плаціць мне, вядома. Мастацтва гэта праца, такая ж і як быць млынаром. Мой тата гаворыць, што малюнкі дурныя, і яны нічога не каштуюць. Ён цішэй гэта гаворыць мелкім шрыфтам. Тата не мае рацыі. Так, тебе падабаецца маляваць пол? Так! Полу вельмі падабаецца.
больш чым што-небудзь. Але мне патрэбна гэта рабіць там, дзе тата не бачыць. То бок ён быў у гэтага самага у акведуках, гэта ён намаляваў. Ён тады злуецца. Непрыемна гэта чуць. Але гэта значыць шмат для цябе. Але калі гэта значыць шмат для цябе, магчыма, ён і не павінен пра гэта ведаць. Можна я распаведу табе сакрэт? Нішто ў гэтым сусвеце не задаволіць мяне больш малады майстар Мюллера. Гэта мы аратары ва ўсе бакі, давайте. Час ад часу я малюю на руінах, у палях, дзе тата не можа гэтага пабачыць. Рымляне былі бы гэта сама, як это, уганараваныя, як гэта. Рымляне бы палічылі бы гэта за гонар. Ім падабалася пашкодзіць дефейсінг, ну па тыпу шкодзіць манументам. Я не ведаю, што гэта значыць. Не бянтэшся. Што ты малюеш? Катоў, мантіі. Я не ведаю, розныя рэчы. Я, магчыма, не павінен гаварыць гэта табе, а тебе гэта не спадабалася. Магчыма, ты маеш рацыю, я пайду. Бывай, Пол. І працягвай маляваць, добра? Я буду, бывай. Які круты. Эльза, новыя персонажы. Добрый вечар. Бачце мяне, я забылася на ваше імя. Андрэас Малер, мастак. Ну майстар мастак. Майстар і такі малады, гэта як гэта? Уражвае. Я павінна сказаць, што я ўсё яшчэ пакуль не майстар, скончваю свой шэдэвр. Што гэта, як гэта? Прабую дасягнуць свае мары. О, як бы я жадала, каб у мне была мара. Ты можаш. Ты маеш права на гэта, як і ўсе. Каб зрабіць што? У мяне ёсць сям'я, аб якой я павінен клапаціцца. Ленхард, Пол, мой маленькі анёл. Млын. О, вы бачыце. Нас не прадставілі. Мяне... Магчыма, вы Эльза Мюллерен. Мюллерен. Так, гэта я. Я чула, што Клара і Ева зараз... Ну, каля у Клары і Евы, што ў іх спыніў... Я чула ад Клары і Евы, што ў іх спыніўся мастак. І вы... І, магчыма, гэта вы. Магчыма, гэта вельмі цікава. Яны добра да мяне ставяцца. Ім падабаецца, што ў доме ёсць хтосьці новы. Магчыма, Еве больш, чым Клары. Я толькі меў на ўвазе жыць на ферме сярод гарадскіх. Так, сярод... Там, блин, я пропусціў фразу. Неправільна, мне падаецца, пераклаў. Там, хутчэй за ўсё, даволі актыўна. Так, толькі тады, калі Пітер пачынае скардзіцца на конт... Пітер? Хто это такі Пітер? Я нават не памятаю, хто такі Пітер. Гэта вось. Толькі калі Пітер пачынае скардзіцца на аплату. На млынара. Так. Пакуль гэта выглядае як жыццё падобнае на большасць астатніх. Ці не... Мне падалося, вы шмат падарожнічалі. Мастакі жа ходзяць на Вандер'яр. Вандер'яр, гэта што? Ну вось гэта падарожнічанне мастака. Так, каб больш ведаў сабраць.
Там павінны быць шмат адрозненняў у тым, як жывуць людзі. Так, усяго толькі некалькі месцаў у сусвеце, як Базіль, Швейцарыя, швейцарцы Швейцарыя добра адукавана і індустрыялізіравана. Ну, індастрыяс, ну, па тыпу прадукт, не ведаю, карацей. Божа, ну так шмат усяго там. Але мне трэба даглядаць за маім цудоўным полам. Ён такі сціплы. Я малюся Богу, каб у адзін дзень каб ён был благословен нас дачкою. Эльза, крычыць Ленхард. Скончыла са сваімі размовамі. У нас ёсць праца. О, не. Ну, бачыце, мне трэба ісці займацца сваімі справамі. Вядома, я выбачаюся, што пабянтэжыў вас. Бывайце, містрес Мюллерен. Да пабачэння. І іх шкло вось ёсць, ну, гэта да халеры каштуе. Яны багатыя тут, каб зда. Так, таго, каго абвінавацілі. Да, гэта добрая думка. Ён усё ж такі... Ён першы, хто знайшоў, быў на месцы забойства. Томас. А дзе яго знайсці? Яго ж схавалі там дзесьці. У мяне ж няма з ім магчымасці зараз паразмаўляць. Я просто літаральна яго як варыянт для размовы не ўспрымаў. Я магу паглядзець на мапе? Так, у доме аббата. Аббата хутчэй за ўсё не. Ну, на кухні. Яго у погреб, по-моему, закрылі на кухні. Так. Это сад. Рефекторый. Вось. Погреб зачынены. Ну, хутчэй за ўсё мяне туды не пусцяць. Маці Сесілі, у нас зараз час есці, то бок нам хутчэй за ўсё не дадуць магчымасці... яны зараз месцы, хутчэй за ўсё з намі ніхто размаўляць не будзе. З імі не паспеў яшчэ. І ў мяне па часу абмежавана так. Мне паказвае, што ў мяне засталося 19 гадзін. Я ж не паспею з усімі паразмаўляць да гэтага. Боже, благослови цябе. Ну, нам не дадуць хутчэй за ўсё нармальна паразмаўляць ні з кім. Таму што час абеда. Так, правильно? Мне трэба шукаць кагосьці ў горадзе, з кім можна паразмаўляць. Ну, па тыпу паснедаць. Можа быць, зараз гэта немагчыма ўвогуле. Ну, па тыпу паразмаўляць са старым. Давайте пойдзем зараз тады у... Магу я... Ізноў жа, мне не дадуць паразмаўляць адно дзеянне і ўсё, і мяне там перасунуць час яшчэ наперад. Ну, тут таксама нікога няма зараз. Опа, пачакайце-ка. Оу. У гэтай рыдлёўкі ёсць кроў на баку. Мне падаецца, сестра Матыльда выкарыстоўвае яе ў садзе. Трэба спытаць у яе. Не халеры сабе. Можа, это яны рэальна неяк... У нас уже другое патэнцыяльнае сродак забойства. Так, тільки трапі запрасовує час. Так, і не... Ага. Просто, мені падаецца, зараз усе ў сваіх нейкіх месцах, дзе я не магу з імі паразмаўляць нармальна.
Ну, па тыпу вось зараз пакуль на трапезе, а потым мяне зацягнуць дагэтуль было так, што мяне ў актыўнасць нейкую зацягваюць, і я літаральна там маю мінімальную магчымасць дзесьці пахадзіць, падаследаваць. Таму я зараз карыстаюся, бо мяне ўжо так абрэзалі там адзін раз. Я таму зараз вельмі асцярожна. Не жадаю ні з кім я яшчэ выпадкова паразмаўляў проста з чалавекам, з якім пачалася трапеза, і ўсё. І каб здаў, я не магу, я прапусціў цэлы час. Але я хацеў яшчэ пагаварыць. Софія Матильда, вось яна выкарыстоўваю. Боже, благослови тебе, мастер Малер. У меня есть пытанне, сестра Матильда. Ну, ведаеце, маці Сесілі не падабаецца, калі мы размаўляем з мужчынамі, калі, акрамя тых момантаў, калі нам гэта сапраўды неабходна. Мне трэба спытаць цябе наконт вашай рыдлёўкі. Так, так. Я бы не сказал, што яна мая, яна належыць абацтву. Я проста выкарыстоўваю яе, як і астатнія сёстры. На ёй ёсць кроў. Я не так давно выкарыстоўвала іх, каб забіваць маленькіх трусаў у саду. Іншыя сёстры занадта сквіміш, хутчэй за ўсё, мяккія для гэтага. Я не чысціла яе, таму што я збіралася... Таму што я ўсё роўно збіралася ёй капаць. Але навошта пытаць наконт рыдлёўкі? Я разумею, не, я не выкарыстоўвала яе, каб забіць барона. Мужчыны не з'яўляюцца трусамі. Ауф. Мудрасць. Вітаю, Метаігорій. Так, сестра Матыльда, ці не атрымлівалі дзіўных нататак апошнім часам? Так, адкуль вы даведаліся? Здагадка. Што ў ёй бы напісана? Так, прачытайце. Тым же самым... Мне падаецца, я пачынаю разумець, што адбываецца. Глядзіце. Мы знайшлі нататку-то падобную. Такім жа, гэта нататка напісана кімсьці, хто ўмее добра пісаць. Яны не выкарыстоўваюцца... Чалавек, які пісаў гэта, не выкарыстоўваў рыскі. Ну, па тыпу, ён не прамалёўваў спачатку там, дзе ён збіраецца запаўняць, ён літаральна проста ўзяў і напісаў гэта. Без ніякіх лінеек дадатковых. То бок гэта ўжо прафесіянал. Справа ў тым, што гэтая нататка была у нашага галоўнага падазронага Фарэнца, брата Фарэнца. І гэтая ж такая ж падобная нататка была у самого барона. Магчыма, хтосьці займаецца тым, каб увогуле заставіць усіх адзін аднаго альбо ненавідзець, альбо усіх забіць барона. Нехта падрыхтоўваў забойства і спрабаваў, хутчэй за ўсё, накіраваць. Так, на гэтай нататцы гаворыцца, памятай, кім ён быў. Тыя, я забываюся, violence, жорсткасць, не жорсткасць, гвалт, вось. Той гвалт, які ты перажыла. Чырвоная птушка ляціць, Матінс, chapter. Матінс гэта гадзіна, у 2, і мне падаецца, у 2 таксама было. Гэта прызыў прыйсці туды. І мне падаецца, я разумею, то бок літаральна, каб схаваць забойства, альбо гэтымі нататкамі нехта заставіў усіх ненавідзець барона, нагадаў, што нарабіў барону ім за жыццё, і спадзяваўся, што хтосьці заб'е. Альбо зрабіў так, каб усе сабраліся ў гэтым чэптэр-хаусе, чэптэр гэта вось якраз такі зале, у якой забілі барона, заставіў усіх прыйсці ў гэты пакой. Трэба пасабіраць яшчэ нататкі, паспытаць людзей. Мне падаецца... Ратвогель, чырвоная птушка.
І я знайшла гэта ў маім ложку у гэтым самым інтэрнаце. Вы можете ўзяць яе, калі вам патрэбна. У вашым ложку? Хто б мог туды яе пакласці? Адзіныя людзі, якім дазволена дабрацца далей за сад, гэта сёстры. І я не магу уявіць сабе, каб хто-небудзь з іх гэта зрабіў. Маці Сесілія і сестра Ілюміната умеюць цудоўна пісаць, але ўсе яны былі так дабры да мяне. То бок у Сесіліі і ў Ілюмінаты. У Ілюміната гэта якая працуе ў бібліятэцы, а маці Сесілія гэта галоўная. Дзякуй за манастырскі хлеб. Дякую вам за ваш час, сестра. Боже, благослови тебя, майстер Малер. Так. Маргарита, слепая наша. Вітаю, гэта я. Ці вы сапраўды думаеце, што брат П'еро забіў барона? А з кім мы кніжкі чыталі? Не з Ілюмінатай. Яна Зенда, нешта такое. Здана, з Дэнай. Вось. Не, вядома, не. О, тады чаму отец аббатства пасадзіў яго ў погреб? Отец аббатства бянтэжыцца, што можа здарыцца, калі мы не вызначым, хто ж мог быць сапраўдным забойцам. Ці не думаеце, што д'ябал мог з'явіцца тут, у Кірсау? Не, мне падаецца, людзі бачаць д'ябала там, дзе яны жадаюць яго пабачыць. Я не бачыла д'ябла, але мне падаецца, я пачула яго пах. Сера. У ноч перад тым, як барон быў забіты, я прачнулася перад мацінц, гэта гадзіна ўзятая, па другой, і я пачула нешта ў нашым пакоі. Гэта было дзіўна. Мос гэта мох і сера. Бінальная з франкінцэнс. Што такое франкінцэнс? Дайце-ка. Франкінцэнс. Ладан. Добра. Ладан і розы. Гэта гучыць як чалавек, які працуе з... Але ж адзінае, хто працуе з інгрэдыентамі такімі, гэта альбо чалавек, які, медык іх мясцовы, альбо хтосьці сярод сясцёр, таму што, можа, у іх ёсць. Яно прайшло скрозь пакой. Я жадала б крыкнуць, але была занадта напужана. А потым яно знікла. Мне шкада, што я не закрычала, але я не ведала, што мне рабіць. Я не ўпэўнены, што мне бы атрымалася лепей, сестра. Давайте спытаем, ці нехта з іншых сестёр адчула гэта? Я не ведаю, але мне падаецца, яны ўсе спалі. Дзякую, сестра Маргарита. Боже, благослови тебе. Так. Цікава. Гертруда, може, ти допоможеш, ні? Трэба паразмаўляць, пайсці паесці, можа, тады прасунецца яшчэ. Давайте працягваем яшчэ, пакуль можам. Пакуль нас не закрылі дзе-небудзь і не стаўляюць рабіць што-небудзь. Мне падаецца, трэба скарыстацца любымі магчымасцямі зараз. Я неяк не разлічыў, што мы абмежаваны па часу. Я подумал, што можа час прасоўваць. Так, у дому бата нельга. Я думаю, у меня ёсць час, пакуль я просто буду рабіць, нешта не разлічу. О! Ужо гладзілі яго, але чаму ж не? Добры хлопчык. Нельга паразмаўляць. Дзе Саламея, мы з ёй ужо размаўлялі.
Хто яшчэ можа ведаць што-небудзь? Набор цэлый пахаў. У сестёр ёсць там месца, дзе яны травы збіраюць. І гэта даволі такі дзіўны набор. Гэта па такой хтосьці, хто змешваў штосьці, як траўнік, лекар нейкі. Хто бы яшчэ гэта мог быць? Так, з кім бы паесці? Мы можам... Во, давайте да... Гэтай потым. Да ўдавы. Бригітта, вось сямейства. А з удавой, хутчэй за ўсё, немагчыма паразмаўляць зараз, так? А не, магчыма, вы паглядзіце. Я магу... Гэта ты я павінен... Ну добра, гэта не з ёю. То бок я магу паразмаўляць, няма неабходнасці. Зараз мы даведаемся нешта пра барона. Гэта палка Рэнік. Папярэдні... Гэта самае, муж яе хацелі. Ён памёр, так. Яна крэпкая. І кавалак яе адламаўся. Выглядае так, быццам адламалася не так даўно. Магла яна выкарыстаць гэта, каб забіць Ларэнца. Хацелі, гэта самае. Палка твайго мужа зламана. І ты памятаеш, што здарылася? Адкуль мне ведаць? Усё тут зламана і разваліваецца. Верхняя частка адвалілася ў поўны момант. Я не памятаю як. Добра. Праклён... Так. Друкеры казалі, ён тварыўся з баронам. Забароньте, мне пакуль не позна. Не, ўсё ў парадку, але гэта, прытрымлівайся. Я жадаю трохі... Ты добрыя думкі падказваеш, нагадваеш, таму што ўсё ж такі, за таго, што мы робім перапынак у тыдзень, я магу трошкі некаторыя моманты падзабываць. Вось. І зараз я пакрыху пераключаюся і узгадваю некаторыя рэчы і такой канцэнтруюся. Бо калі я палезу ў гласар, не гласары, а журнал свой, гэта ж кабзда. Гэта ж, вы паглядзіце, гэта ж просто ненармальна. Вось, насамрэч, вось чым маглі забіць. Гэтай палкай маглі забіць. І рыдлёўка яшчэ была дзе-то там. Вось она. Блин, я перагарнуў. Вось, рыдлёўка яшчэ як варыянт. Пытанняў шмат. Так, праклён удавы. Давайте-ка. Атилия. Мы не можем с тобой поразмаўляць, Валера? Когда? Друкеры сварыліся з баронам, гэта добра, але я з удавой, я так разумею, мне нічога вельмі важнага, я зараз не даведаюся, у мяне такое адчуванне. Таму што ўдава гэта відавочны варыянт паразмаўляць. Маці Сесілія таксама, але ж не магу, мне трэба паесці з кімсьці. Так, з кім паесці? З фермерамі. Пасля трапезы, так. Я зноў жа, я баюся, каб мяне не зацягнула зараз у іншую якую-небудзь падзею, дзе я не змагу... Ігроніка, хайдзе. Так, з вами не пачнецца трапеза, калі я пачну з вами гаварыць? Пачнецца, добра, не карнаем вас. Давайте пойдзем, мы ж не елі яшчэ з нашымі фермерамі, у якіх мы жывем. А ты што тут робіш? Войслаў, Андрэас, божа, вось ты дзе. Брат Войслаў, што здарылася? Гэта архідзякан. Ён прыехаў раней. З цэлай ретинью. Интоу. Что такое ретинью? Ретинью. З цэлай світай. Ён апытвае ўсіх, хто ведае барона альбо брата П'еро. Я ўжо распавёў ему ўсё, што ведаю. Ён жадае паразмаўляць з табой заўтра.
о 3 гадзіне увечары. Ён спытаў цябе асабіста. Гэта важна будзе. То, што мы здабудзем да гэтага моманта, і будзе тое, што будзе вырашаць, як куды ён будзе думаць. Ты сказаў ён чаму? Гэта не сакрэт, што ты шукаў па гораду і абацтва і саваў свой нос у гніль. Я спадзяюся, што твае пошукі былі карыснымі, альбо чые П'еро будзе сустрэнецца з мячом. Я зрабіў усё магчымае за той час, які ў мяне быў. Калі б у мяне было яшчэ пару дзён. Што бы ні здарылася, П'еро ведае, што ты спрабаваў ты працаваў, спрабаваў ім дапамагчы, і ён удзячны табе за гэта. А толькі Андрэас. Што такое? Ты только паслухай. Ты таксама ведаеш, як і я, што барон не быў добрым чалавекам. Я не гавару, што ён атрымаў тое, чаго ён павінен быў такое атрымаць, але падумай добра над тым, што скажаш архідзякану, і што ты ім будзеш гаварыць, і што не будзеш. Ты разумееш? Не трэба бянтэжыцца, я не знайшоў нічога, што звязана з табой. Ты ж мне гэта не зрабіў? Ці не так? Гэта не я. Я бянтэжуся наконт... Гэта не конт мяне, сябе я бянтэжуся. Выбач. Я не збіраўся крычаць. Ты гэтага не злугоўваеш. Усё, што я спрабую сказаць, што ў тваіх пошуках, калі ты нешта чуў пра нейкую сястру, я бы трымаў гэта пры сабе. Я зраблю, якая штука. Я не ведаю, пра якую сястру яна гаворыць. Ну, па тыпу пра сясцёр мы трошкі падаведваліся, але не тое, каб шмат. Я зраблю, што магчыма, каб абараніць сясцёру ад цэнзуры. Ад цэнзур, ну, не ведаю. Это ўсё, што я пытаю. Мне трэба вяртацца ў Кірсаю, абант. Окей. Я памалюся за П'еро сёння. І табе буде піць таксама. Окей. Добра. Прыехаў ён раней, халера. Далі б мне больш часу. Ну што, поедзем? Андрэас, нейкія планы на абед? Пакуль Клара... Няма ніякіх планаў, пакуль сестра Клара... О, сестра, боже. Клара не супраць нечаканых гасцей. Так. Ты не нечаканы, давай, я ўжо галодны. Забраліся ўсе. Зноў молімся. Гэта пра... У яго была жонка дагэтуль. І... яе ўгадваюць. Дзеці крутыя. Я бачыў гэтага млынара гэтай раніцай. Гэты ўтырак. Так. У яго хапіла have the gall, ну, па тыпу смеласці яму хапіла, каб падняць на мяне руку, калі мы павіталіся. Падняць на мяне руку, калі мы павіталіся. Не трэба было плюнуць яму пад ногі.
Я не ўпэўнены, як нас атрымаецца плаціць падаткі абанству. Ён падняў не руку, я, выбачце, я нешта плыву. Ён не падняў аплату на, блынар на сваю працу падняў аплату. Яны зараз не могуць за гэтага расплаціцца. А чаму вы можете зрабіць нейкае пагадненне, якое будзе карысна для вас дваіх? Там я бачыў гэтага млынара, не хацят там не атрымаецца. Бессэнсоўна размаўляць з гэтым чалавекам. Пасля таго, што паміж намі здарылася. Я паспрабаваў з ім паразмаўляць. Ён паводзіць па-сяброўскі да мяне. Дакладна не. І нават ніколі не гавары аб ім больш. Ніколі. Злаваны. Убач, тата, я не буду, я абяцаю. Ты зноў, у цябе зноў будзе балець сэрца, калі ты працягнеш вось так. Это не маё сэрца баліць, хлопча, але моя спіна. Як мы засеем гэтыя ўсе палі, як мы паспеем засеяць усе гэтыя палі? Я ж расслабляўся, ці не так? У нас усё будзе ў парадку. Нешта здарылася з твоёй спінай, Пітер? Я не доктар, але я мог бы дапамагчы. І зараз і ты яшчэ. Так, ён мае на увазе, зараз ты яго ўжо... Твая праблема. Так, з сонцам, не глядзячы на надвор'е. Што? Out there in the monk and the elements work in my hands. Фу. Карацей, я не ведаю. Сачы за сваім сэрцам, сын. Ты жадаеш пакінуць Клару ўдавой? Я нешта не паспяваю за імі. Чаму табе ненавідзіць Агнес Стеймайрейн наконт мазі для рвой спіны? Такая. Мне не патрэбна жаночая медыцына. Тата, у нас госць. Калі лекі Агнес дастаткова добрыя для мяне і Клары, я не разумею, чаму яны не павінны табе дапамагчы. Так, навошта давяраць мясцовай медыцыне Агнес, калі у горадзе ёсць лекар? У Агнес была... У адзін момант была... давай, можна спытаць наконт лекара. Доктара. Яшчэ больш бескарысная рэч, гэта клерыкі. Святары. Патрабуе столькі ж грошай, колькі і гэты млынар. З паводзінамі увогуле грабаўшчыка. Боль пройдзе. Я спраўлюся, як і заўсёды. Упарты хлопча. Чаму ты не паразмаўляеш з гэтым старым салдатам у абацтве? Як яго там клікалі? Флоріан? Флоріан, так. Я толькі збіраўся гэта сказаць. З якого моменту ти так знайомий з аббатством, Пітер? Флоріан, магчыма, жыве ў аббатстве, але ён усё яшчэ салдат.
Ён адзіны, з кім увогуле мае сэнс паразмаўляць пасля таго, як памёр отец Матіас. Калі гэта было? Некалькі месяцаў назад? Вы ведалі отца Матіаса? Хутчэй, гэта Матіас ведаў мяне. Матіас, ведаеш, ён быў уражаны маім узростам. Палічыў, што я, магчыма, быў благословлены Господам. Жадаў ведаць усё аб маім жыцці і рэчах, якія я бачыў. Добры чалавек для монаха. Не такі, як гэты новы абат. Кофер гэта альбо... Ну, у гэтым варыянце, хутчэй за ўсё, прамы пераклад, гэта кофер, гэта гроб. Але, ну, кофін, не, пачакай, кофер, гэта ты самы тады, як ён, божа, жадаю сказаць млын, куфар, карацей. Гэта і ёсць куфар. Думаю, але ў гэтым сэнсе, што месца, дзе ён складвае грошы, то бок, думае толькі аб сваіх карманах. Ён, вось такое у нас абацтва. Ці часта ты сустракаешся з Отто? Зараз узгадаць. Вось гэта млынар. Абацтва заўсёды знаходзіць для яго працу. У мяне не так даўно быў... Я не памятаю, каб мы сядзелі і елі з імі. Ну, можа, гэта па-за межамі гульні. Я не так даўно снедаў з ім і Эндрюс. Ён працаваў на... Блин, я зараз пераблытаў, можа. Ну, добра. Ён працаваў над нейкім ремонтам у доме абацтва. Я пераблытаў, там не млынар, там працаўнік увогуле. Ці нехта ў абацтве перадаваў мне прывітанне? Йорк. Што, Клара? Мне толькі цікава. Гэта здзіўлена паглядзець на Бьорга. Забудь. Это было глупством усё роўна. Мы не только часто обедаем с тобой, Андреас. Я нават не буду гэта перакладаць. Ці жадаеш ты нешта даведацца пра горад? Ці былі у цябе нейкія канфлікты з баронам Ротвогелем? Ты думаеш, што ён з намі размаўляе? Не. Мы таксама маглі б быць проста мэбляй для яго. Магчыма, ён не размаўляе з табой, але ж... Ён вядомы за сваё блукаючае вока. Гэта што маецца на ўвазе? Што? Калі ён заляцаўся да хоць каго-небудзь з вас? Лоренс вядомы за тое, каб заляцацца на крысціянак? Маладым жанчынам у горадзе вядома, што лепей пазбягаць барона Ротвогеля, калі ён прыязджае. Без розніцы, ці ажаніліся яны на мужчыне альбо хрысце, ніхто з іх... Так. Гэта яго не спыняе. Ажаніліся на хрысце? Ты маеш на ўвазе, што ён заляцаўся нават да манашак? Блукаючае вока і хворы секс. Так, караткае апісанне ўвогуле барона Ротвогеля. Ён прыгожы чалавек, багаты і пры ўладзе. Ніхто з нас не з'яўляецца па-за межамі яго ўплыву.
Там была ж молодая жанчына, якая прыехала жыць з Лакі і Агнес. Лакі і Агнес. Я іх не памятаю. Я не ўпэўнены. Гэта не твае справы, Йорк. Клятыя шляхтычы. Клятыя шляхціцы, падтрымлівае Іл Пітер. Жыў як сапраўдны барон. Так. Усе гэтыя крыкі клапоцяць Урсулу. Давайте хутчэй, давайте скончым нашу ежу ў спакоі. Добра. Выбач, Урсула. І зараз сон. Вось. Нашай актыўнасці на сёння. Не трэба пайсці паспаць. Чэс усё... У папярэдні раз мы ў бібліятэку паперліся. Але зараз я буду аглядаць мясцовасць. Я не пайду просто так спаць. У бібліятэцы мы потым палову дня яшчэ правялі. Так, тут нельга. Агледзім усё літаральна, просто будзем цавацца ў кожны... Ну, у любы дом мы не засудзімся, так. Пусціце мяне. Кот. Котка, давай. Альбо хто ты? Эй. Мряу. Пошли далей. До церквы і друкераў, ну. До млына давайте сходим, яшчэ раз такая справа. Унутр нас не пусцяць. Там яшчэ ёсць чаго наведаць. Я не ўпэўнены, мяне ў бацтва ж таксама не пусцяць, хутчэй за ўсё, так? Малюнкі. Пола, хутчэй за ўсё. Ну, ён так і сказаў, але ж пераправяраем. А дзе ж можа быць? Мне цікава пра таго прывіда, якога мы бачылі. Ну, прывіда, не прывіда, невядома каго, хто скакаў там з акведука. Пра царкву можа? Ну, давай паспрабуем. Я ж не павінен маць доступа ўвогуле у аббацтва. Але ж можа, мы нешта можам даведацца тут. Так, з дапамогай. О, давайте, можа, нас пускаюць сюды просто без праблем. Давайте мы зайдзем у жаночую частку. Это не отчинено, на удивление. Проверяем литерально все. О, Силия, давай размовляем. Боже, благослови тебя, Андреас. Боже, благослови вас, мать Силия. Есть чым-небудзь, з чым я магу табе дапамагчы? Мне трэба зноў з табой паразмаўляць наконт барона і таго, як вы сышлі, калі прыехаў барон. Улічваючы, што барона не так даўно забілі, мне становіцца больш цікавей наконт нагоды. Чаму? Чаму? Ты не давяраеш меркаванню аббацтва? Аббата, не аббатства. А вы? Это не отказ, Андреас. Табе патрэбна быць асцярожным з тым, каго ты пытаеш, і адказваць на пытанне адразу. Аббат не жадаем, каб нешта перашкаджала даследаванню архідзякана. І гэта ўлічвае цябе.
Тады дапамажы мне. Дапамагчы табе з чым? Абвінаваціць кагосьці яшчэ ў забойстве? Ты ведаеш, што П'еро не забіў барона. Гэта быў нехта іншы. Вось, давайте гэты варыянт. Дапамажы мне знайсці справядлівасць. Як выглядае справядлівасць, Андрэас? Гэта не выпрабаванне, гэта не практыкаванне Сакрата. Гэта варыянт кніжны. Ты ведаеш, што справядлівасць не выглядае так, як П'еро, якога заб'юць за гэта забойства. Хтосьці памрэ за гэта забойства, Андрэас. Калі гэта не будзе брат П'еро, то гэта будзе хтосьці іншы. Забойства магутнага шляхціца не можа прайсці без пакарання. У асабістасці, калі ён памёр пад абаронай абацтва. І быў зубсна абарона 100%. Тады дапамагчы мне знайсці яго да таго, як прыйдзе архідзякон. Я проста манахіня. Чаму ты лічыш, што я магу табе дапамагчы? Ты ведаеш гэта абацтва? Ну, я бачу, як ты зрэагавала, калі барон прыехаў. Ты павінна ведаць штосьці з таго, што адбываецца. Добра. У мяне былі нагоды, каб бянтэжыцца наконт наяўнасці барона Ратвогеля. Барон аказаў непапраўляльнае пашкоджанне адной з сесцёр у яго папярэдні візіт. Пашкоджанні будзе настолькі жорсткія, што ёй прыйшлося сысці ад нас на некаторы час. Мы чыталі кнігу з тым, калі хто прыходзіў, уходзіў, і там было такое, што нехта адразу пасля барона, ну, вось, прыкладна той момант яна з'ехала. Гэта была сестра Матыльда? Я не буду цябе пытаць, як ты дабраўся ў бібліятэку. Я не жадаю ведаць. Варыянты. Нічога не гаварыць, другія. Ну, гэта насамрэч вельмі добрая гісторыя. Трэцяя. Ну, вядома. Пашкоджанні? Ну, яно так і... Ну, не пашкоджанні, харм. Ну, нешта по тыпу. Як же ж, я ж сінонімамі зараз размаўляю. Шкоду. Вось. Я не ведаю. Невядома што. Але ж гэта не прычына з'язджаць. Нешта яшчэ. Так, нічога не гаварыць. Тое, што здарылася з сестрой Матыльдай, было трагічным. Дайце нагадаю. Сестра Матыльда, гэта вось яна, якая з рыдлёўкай была крывавай. Што здарылася з сестрой Матыльдай? Запісы толькі гавораць, што яна пакінула абацтва на некаторы час. Я абышла дэталі у нашай... Я не удакладняла дэталі у нашых запісах па некалькіх нагод. І ні адна з іх не з'яўляецца добрай. Лоренс Барон прабаваў, як гэта, seduce. Заляцаўся, але ж пакушаў. Пакушаў сестру Матыльду. Яна адмовіла яму некалькі разоў. Так што у адну раніцу ён атакаваў яе ў палях, на яе шляху ў горад. Ён уцягнуў яе ў лес. Сестра Матыльда моцная жанчына, але супраціў быў яе супраціў быў сустрэнуты гвалтам. Калі пілігрымы каля святыні знайшлі яе, яна была збіта так моцна, што яна амаль не магла хадзіць. Божухна. Я так разумею, барон не атрымаў ніякіх наступстваў пасля гэтай атакі. Так, ну, боже мой, божухна. Твая ерась зразумела.
Это было па-за мяжай шакуюча пабачыць тое, што ён зрабіў. Так жа і жудасна, як і была сама атака, я ведала, што прынесці гэта да отца Матіаса, даведацца або ўсяму отцу Матіусу, паставіла бы яго ў немагчымую пазіцыю. Барон у барона не было бы нейкіх наступстваў, але ў абацтва прыйшлося бы адмовіцца ад яго патронства. Так, я скрыла, хто быў павінны ў нападзе ад отца абацтва і адправіла Матильду у пустэльства каля Міттервальда. Ці ёсць такое ўвогуле Хермітэдж? Гэта пустэльства? Пустэльніцтва. Вось. Яна спынілася там пад клопатам сестёр, пакуль яна не восстановілася і не магла вяртацца. Так, ерась, бо ты успомніў ім Бога ў сувет. Ну і халера з ім. Узгадаў. Так. Ты дакладна ўпэўнена, што Абант не паспрабаваў бы нешта зрабіць барону? Па тыпу нейкія дзеянні супраць барона не зрабіў. Так, другое. Як сестра Матыльда адчула сябе пасля таго, як барон вяртаўся да Кірсау? Так, і трэцяе, яна заслугоўвае большага, чым проста быць адпраўленай у пустэльства. Так. Як яна адрэагавала? Андрэас, калі ты хочаш сказаць мне, што я думаю, што сестра Матыльда забіла барона, я не згодна. Пабачыць яго было складана для яе, гэта вядома. Яна абаранялася. Так, defend virtue. Virtue гэта добра... цноту. Virtue, звычайна, гэта дабрадзейнасць, але ў гэтым выпадку яна абараняла сваю цноту ад барона, але яе траўмы былі моцнымі. Яе цела, як гэта, recovered, усё ж таки не восстановілася, альбо аднавілася, вось. Аднавілася праз некаторы час. Яе розум, я не ўпэўнена, што калі-небудзь вяртаецца. Яна ўсё яшчэ змагаецца з ім у сваіх марах. Яна прачынаецца ўначы, крычыць і уся ў сваім жа поце. Гэта паўплывала на яе, так. Гэта ўсё яшчэ ўплывае на яе. Але гэта не значыць, што яна жадала забіць барона. І гэта дакладна не значыць, што яна сапраўды гэта зрабіла. Сестра Матыльда, гэта самы Faithful, верны слуга і сябар у Хрысце. Я веру, што я сапраўды гэта веру, Андрэас. Яна паважае і кахае, любіць любіма ў гэтай суполцы па добрай нагодзе. Мне падаецца, брат Войслаў ведаў, што барон атакаваў яе. Ён паперадзіў мяне аб тым, каб не гаварыць нічога аб ёй архідзякану. Не, ён не ведаў. Магчыма, зараз гэта стане вядома, калі памёр барон, але яна не гаварыла яму дагэтуль.
Добра. Не ўзгадывай сестру Матыльду архідіякану, Андрэас. Я не веру ў тое, што яна магла зрабіць гэта. Добра. Боже, благослови тебя, Андрэас. У нас ёсць ну, інфармацыя добрая, але ну, гэта не дакладняе нам на забойцу не накіроўвае. Ён нам не заплаціў, дык усё. Ну, вырашыў, што можна проста ўзяць і памерці. Мудак такі. А, пачакайце, там яшчэ ж ёсць пакой адзін. Давайте ў яго войдзем яшчэ. Вось і паглядзелі. Нам зноў трэба будзе хавацца, альбо гэта можна спакойна зараз бегаць па тэрыторыі? Матьен. А, не Матьен, Мэтью. Брат Матью, я паразмаўляў з абатам наконт падаткаў гернераў. Ага. Блин, а ў сэнсе, я ж не абіраў нічога. Мы уже взяли у слусаря. Отец Гернон сказал, что ты можешь заплатить мне раней. Няўжо, абат нічога мне об этом не сказал. Мне падаецца, забойства абата барона больш прываблівае яго ўвагі. Ну, не трэба быць таким змрочным. Выбачаюся. Иди со мною. Я не хотел хлусить, что за холера. Вось, ну, блин, там просто взяло и по типу вариант такие з'явився. То есть, то бок, он просто, я подійшов, и он такий, ну, я зараз тебе слушу. Цудовно. Дякую, брат Мэтью. Боже, благослови тебя, Андрэас. Ну, добра, яшчэ адной хлуснёй больш, адной менш. Я могу оплатить гэта Клары раней. Я дам яе у напрамкі, каб яна... Блин, цікавы выбор. Можна аддаць гэтыя грошы Клары, альбо просто пакласці на стол. Ну да, дадзім ёй. Скрипторыум. Усё нічога цікавага. Ну так. Ну, грошыкі мы зарабілі, просто што... Неачакана. Увогуле не вельмі упэўнены, навошта гэты кавалак. Ну, таму што мы тут як пару разоў забегалі і нічога акрамя проста прыкалдасных жывёлак не пабачылі. Дом бата. А вось і Ферэнц. Боже, благослови тебе. Магчымы забойца. Вітаю. Добра. Мне цікава, хто мог... У нас ёсць патэнцыйна, просто патэнцыйна. Сестра Матыльда і Ферэнц. Я не думаю, што сестра Матыльда, ну, просто разглядаем як магчымыя варыянты. Нічога, ніякіх доказаў у нас няма. Ні на што. Ну, я не лічу, што у нас ёсць доказы альбо на Матыльду, альбо на брата Ферэнца. Матывы былі. Ці забілі яны сапраўды, не ўпэўнены. Ну, тут нічога няма. О. Выпусціць брата П'еро зараз нечакана, а? Як вам такі варыянт? Брат П'еро. Могу з тобой паразмаўляць там? Не, не магу? Не магу.
Увогуле наконт алібі ні ў кога нармальнага алібі няма. Ну пакуль пра гэта нават і гаворкі няма. Я думаю, Матыльда такую памылку бы не зрабіла, што пакінула бы, калі яна забіла рыдлёўкай, то такую памылку яна бы не зрабіла, што пакінула бы яе проста у гэтым ну на вуліцы стаяць. Ну гэта нейкае глупства, ну па тыпу калі ты калі гэта сродак забойства, то ты яго просто так не кінеш. Ты зробіш так, каб яго прыхаваць. Ну это ж відавочна логіка забойцы. Як мінімум паспрабаваць яе памыць там нешта. Прадзяўбаць яе, як мінімум. Ну тут нічога не будем, мы ўжо правяралі гэта ўсё. Я просто правяраю экранчыкі. Можа нешта раптоўна змянілася, можа нешта зрабіць. Бо на чым мы тут не цыркаліся? Уніз мы не спусцімся, так? Угу. Ну добра. Тут таксама нікога. Мне падаецца, можна ісці спаць, бо не выглядае, што мы нешта новае пабачым тут. Твіст нейкі быў, мы толькі збіраем інфармацыю. Ну, у нас ёсць з'явіўся яшчэ патэнцыяльны забойца. Ну патэнцыяльны, я вельмі так працягваю яе. Сястра Матыльда, бо яе згвалтаваў, ну як пабіў вельмі моцна барону папярэдні свой візіт. Так што яна амаль хадзіць не магла і ну у яе мы знайшлі яшчэ рыдлёўку ў крыве. На самым бачным месцы, просто на вуліцы у садзе сядзіць. Але ну яна сказала, яна нават ну такая, што там за рыдлёўка такая у тебе стаіць? Она такая, ну так я і трусаў забівала. То бок твіст не твіст, яна просто як патэнцыйны чалавек, хто мог забіць. Плюс ёсць старая ўдава, якая у якой зламаная яшчэ нейкая клюка старая яе мужа. Ёсць у яе таксама нейкая прычына ну нагода ёсць, каб барону забіць. Але мы пра гэта яшчэ не ведаем, і часу у нас пакуль не было даведацца. Яе муж памёр, так. Але гэтая ну палка, яна належала яго мужу, яе мужу. У сэнсе які матыў яе быў? Так, матыў той, што яе муж памёр. Так, так, так. Не, я разумею, што было, я просто можа неўдала сказаў гэта. Я зараз трошки яшчэ перабіраю варыянты ў галаве, якія могуць быць. Это што? Вы паглядзіце, якая штука. Йозеф. Андрэас. Калі ты вяртаешся дадому? Тата, я хутка буду дома. Мне толькі трэба зрабіць працу для аббатства. Добра, добра. Ну так, матыў. Так, так, так. Яна яшчэ выйшла і на барону накрычала, калі мы толькі прыехалі. Ну, калі ён толькі прыехаў. Але скончы гэты шэдэўр таксама. Табе патрэбна ўжо заняцца сваёй кар'ерай. Так, вядома. Ты же не збіраешься гэта закінуць гэта так жа ты, як ты закінуў універсітэт? Не, вядома, нет. Добра. Калі б не тая праца, якую зрабіў для рэктара, у цябе б ніколі не было б нават магчымасці.
у большасці людзей няма не здараецца другога шанса, калі яны выкідваюць нешта выкідваюць нешта вось так. Я ведаю, тата. А калі ты ў Hearts of Iron 4 гуляць будзем, разам з чатам тупіць у лаўкалках будзем, хутчэй ўсё. Бо ну я даўно гуляў яе і мне трэба, ну, каб я мог яе пагуляць, а тым больш, што там яшчэ мод будзе, трэба будзе сядзець узгадваць, як увогуле, як яно працуе. Так. Пабачым, калі ты вяртаешся. Добра. Згода. Што гэта ўвогуле? Цікава проста. Па гораду можна поток перасоўвацца, я так разумею. Сабіна. А, гэта ты. У мяне ёсць толькі малюнак цябе, ту, якую зрабіў брат Даніэль. У мяне няма аніякага уяўлення, якая ты. Няўжо ты сапраўды такая прыгожая? Няўжо ты сапраўды жадаеш жаніцца на незнаёмцы? Якая ты? Ну, гэта ж у нас у марах адбываецца, там якая розніца? Няўжо ты гатовая жаніцца на незнаёмце? Чаму гэта павінна быць важным? Так. Усе працягваюць гэта гаварыць. Вось чаму я гавару табе гэта зараз. Таму што я гавару гэта сам сабе. Дакладна. Хутка пабачымся, Андрэас. Сапраўды я маю на ўвазе. Я спадзяюся, што гэта праўда. Бывай. Нявеста, так. Па тыпу, там ёсць нейкая нявеста, якая нас чакае. І гэта важны па тыпу крок у нашай кар'еры, бо там для кар'еры чамусьці трэба жаніцца. Альбо я на сам сабе гэта ўцяміў у галаву, я не ведаю. Вітаю зноў, Андрэас. Тебе даўно прайшло шмат часу з таго моманта, як ты з'явіўся пры маім двары. Выбачайце ваша светласць. Мой розум быў заняты трагедыям у аббатстве Керсау. Якая трагедыя? Забойства шляхціца, блізкага сябра прынца Бішапа з Фрейзінга. Мой сябар, брат П'еро, адзіны чалавек, якога падазрае аббат. Я ўпэўнены, што он не мог гэтага зрабіць. Сакрат, адкуль ты ведаеш? Ацаніць свае як гэта? Assumption. Гэта не прыдумкі. Assumption. Здагадкі, вось. Прыдумка, я вось адзінае слово узгадаў. Я малайчына. У дадатак да таго, што ў яго не было ні матыва, ні гвалт быў часткай яго характару, ён увогуле фізічна не здольны гэта зрабіць. У яго не хапае сіл, і у яго ёсць параліч у яго руках, што робіць яго нездольным трымаць нават гэтую пейнтбраш, ну, карцей, кісць. Вось. Гэта відавочна, што ў яго не было ні сілы, ні здольнасці забіць барона ударам па галаве. Яшчэ больш немагчымага гаўна адбываецца на гэтай пякельнай зямлі, Андрэас. Я не адмаўляюся таго, што гэта магчыма, але я ўпэўнены, што гэта амаль неверагодна. Што гэта малаверагодна. І што ты збіраешся з гэтым рабіць? Калі мяне прадставіць перад архідзяканам, я скажу яму, што я ведаю наконт іншых людзей, каго былі матывы на забойства барона. Мне падаецца, ён пабачыць, што ёсць больш падыходзячыя людзі, чым П'еро. Навошта ты ўзяў гэтую задачу на сябе? Пані за дзякуй вялікі, я згадываю словы вельмі павольна.
Так. Мне трэба выратаваць жыццё брата П'еро. Ніхто не можа яму больш дапамагчы. Твоя любоў і адданасць да яго гаворыць добра о табе як о чалавека. Чалавек, які сціплы перад старымі, таксама ганарыць яго багоў. Вядома, што ты скажаш, гэта стары. Ён мае рацыю. І калі Андрэас не дапаможа яму, ніхто яму не дапаможа. Дакладна. Я разумею, чаму браты і сёстры не будуць нічога рабіць супраць абацтва, але мне трэба зрабіць хоць штосьці. Чаму гэты тупы абат будзе клапоціцца о смерці такога бескарыснага ёбалы, як Лоренц Ратвогель у любым выпадку. Ратвогель, так, anyway, не абавязкова перакладаць. Так. Людзі з вялікай уладай бянтэжацца, калі іншыя людзі з уладай паміраюць, былі забіты. Гэта можа пагражаць увогуле існаванню абацтва. О не, абацтва. Ды каму не похер на гэтых гіпакрытычных вырадкаў. У любым разе магчымасць Андрэаса спыніць смерць П'еро залежыць ад меркавання архідыякана. Мудра альбо дурна, справядліва альбо не, мудры альбо дурны, справядлівы альбо не, архідыякан будзе першы і, магчыма, апошні арбітр гэта самага віны П'еро. Андрэас павінны пераканаць архідыякана, выкарыстоўваючы інструменты, якія ёсць у яго. Які дакладны інструмент? Здаровы сэнс? Апошні чалавек. Ці ведаеш, калі апошні раз ты сустракаў чалавека, які бы кіраваў увогуле здравым сэнсам? Аўтарытэт? Незалежна ад твайго таланта, ты ўсё яшчэ толькі мастак. У яго не было... А ў яго ёсць моц прынца Бішапа Фрейзінга. У цябе няма ніякага аўтарытэта перад ім. Мудрасць? Мудрасцю можна падзяліцца, але аўдыторыя можа не прыняць яе. Як гэта? Honesty. Шчырасць, сумленнасць, вось. Ты павінен быць шчыры ва ўсім, Андрэас. Але большасць не жадае прымаць праўду. І кошт шчырасці можа быць высокай. Калі розум, мудрасць, аўтарытэт і шчырасць не можа перамагчы, што ў мяне застаецца? Надзея. Хлусня. Праўда. Больш за ўсё вера ў правідзенне. Што ты збіраешся сказаць архідыякану, Андрэас? Былі іншыя людзі ў Персау і Тазінге, у каго былі матывы забіць барона. Сестра Матыльда была моцна збіта баронам за тое, што яна супраціўлялася яго заляцанню. Яна амаль памёрла. Чаму барона не пакаралі за гэта? Выглядае так, што барон быў па-за межамі гэтай самай справядлівасці. Як мінімум у той момант.
Мать Сесілія адправіла сестру Матыльду у пустэльства, каб яна аднавілася у далечыні ад астатніх монахінь. І як ты прыйшоў да гэтага разумення? Маці Сесілія сказала мне, што барон нашкодзіў монахіні ў апошні свой візіт, але мне больше нічога не сказала. Я прабраўся ў бібліятэку абанства пасля заходу сонца і даследаваў інфармацыю, запісы аб монахінях, каб даведацца пра імя сястры. Калі я яго даведаўся, я размаўляў зноў з маці Сесіліяй, і яна мне сказала, што здарылася. Ты даволі рызыкаваў, калі пралазіў у бібліятэку. Так. Так, Андрэас мог бы так пабачыць, як монахі і монахіні ябуцца. Скандальна. Не тое, каб Андрэас нешта ведаў пра гэта, так? Лорэнцу не атрымалася дабрацца да монахіні, і ён амаль забіў яе за гэта. Мне хацелася, жадала б я, калі б я магла сказаць, што гэта было дзіўна, нечакана. У сестры Матыльды моцны матыў. Але што значыць? Але гэта не значыць, што яна магла забіць барона. Яна магла забіць яго рыдлёўкай. Я знайшоў акрываўленую рыдлёўку у двары. Яна гаворыць, што яна забівала ім маленькіх трусаў. Магчымая зброя, так. Шкада, што мы не можам пацвердзіць, ці была кроў на рыдлёўцы, ці належала яна Лорэнцу. Ці ёсць яшчэ хтосьці падазроны? Прыор Ферэнц баяўся, што барон можа расказаць абату аб яго... што ён можа распавесці пра яго акультныя інтарэсы інквізітарам. Як так? Прыор Ферэнц і барон... У прыора Ферэнца і барона былі агульныя зацікаўленасці ў акультных тэкстах. Барон жадаў, каб прыор выканаў рытуал для яго, пакуль ён знаходзіўся ў Кірсау. Калі Ферэнц адмовіўся, барон пачаў пагражаць яму, што ён аддасць яго інквізіцыі. Як ты аб гэтым даведаўся? Я знайшоў напісанае пацверджанне, ліст ад Ферэнца барону, у якім ён абмяркоўвае ўсё гэта. Гэта небяспечная рэч. Монах гэта самае лезе ў акультнае. Яго душа можа быць у небяспецы. Забей на душу. Яго маглі, не ведаю, што такое дэфокт, экскамуніцыраваць альбо нават забіць. Усё проста за яго невялічкую зацікаўленасць. Лепей заставацца дурным і несвядомым. Гэта тое, што я лічу. Мы аб гэтым ведаем. Так. У нас два варыянты за нашага перка. Вялікая моц ў магічных кнігах, але гэта моц павінна быць выкарыстана за адказнасцю. Другі варыянт. Я прачытаў шмат такіх жа кніг, як і прыор Ферэнц. Большасць з іх увогуле не шкодная бязглуздзіца. Наконт бязглуздзіц. На канале, на Ютубе хутка выйдуць новыя бязглуздзіцы. Прыкладна пасля стрыма я выкладу ў доступ спачатку на Кофі, а заўтра ўвечары будзе даступна ўвогуле на Ютубе. На Кофі яна выкладваецца проста з пасылкай, то бок вы можете самі проста перайсці на Кофі і скарыстацца ёй. Нічога данаціць не абавязкова, вы проста заходзіце і карыстуецеся. Я выкладу прыкладна пасля стрыма. Дзякуй за лыжачку, Арыгана. Вось, так што, так, хутка будзе. Я, можа, яшчэ у Тилтер напишу. Можа быць, не ведаю, не вырашу яшчэ. Так, няўжо
Зацікаўленасць такая давайте пра кнігі. Большасць з іх просто нічога такога незвычайна там няма. Гэта не пазіцыя царквы, якая бачыць глядзіць на гэта ўсё падазрона у лепшым выпадку. Я таксама знайшоў шыфара, якога быў прыёра, які ён пакінуў на сваім стале ў скрыпторыуме. Калі я расшыфраваў яго, гэта накіравала мяне да свежай магілы у гэтым самым на кладбішчы. Я ўпомніў брата Волкберта адкапаць яе для мяне. І што ж ты знайшоў унутры? Акультныя рэчы, якія Ферэнц схаваў. Навошта хаваць іх? І навошта пакідаць нататку? Мне падаецца, што ён схаваў у выпадку, калі барон выканае сваю пагрозу прызваць інквізітараў кірсаў. Але навошта нататка? Гэта добрае пытанне. Гэта ж не мае ніякага сэнса. А наконт нататкі я не ўпэўнены. Прыёр Ферэнц баяўся за свой статус, яго жыццё і нават таго, што яму могуць падбраць Богам. Людзі забівалі і за меншае. Як ён мог гэта зрабіць? Ён мог забіць барона срэбраным стрыжнем. Прыёр выкарыстоўваў яго ў рытуалах, і на ім засталіся сляды крыві. Калі гэта было зброяй, гэта было даволі драматычна, як мінімум. Гэта будзе выпрабаваннем, каб абвінаваціць прыёра за забойства, але тое, куды вядуць гэтыя улікі, архідзякон можа пабачыць мудрасць у іх. Ці ёсць хто-небудзь яшчэ, каго ты падазраеш? Я не знайшоў нікога, неправда. Я проста не празмаўляў з ім. Ты прынёс гэтую самую. Ты прынёс цікавую таямніцу да гэтага двара, Андрэас. Не цікавую, а дастатковую таямніцу. Не бойся, я забыў. Мыся Богу, што ён даў табе дастаткова пранізлівасці, каб ты смог прайсці праз гэтае выпрабаванне. Дзякуй вам, ваша светласць. І я рыхтуюся, каб сустрэцца з гэтым. Перад тым, як ты пойдзеш, Андрэас, яшчэ адна дадатковая рэч, аб якой ты павінен падумаць. Табе прызавуць да архідзякана, каб сказаць, што ты ведаеш. Але табе патрэбна сказаць яму ўсё. Што ты маеш на ўвазе. Яна мае на ўвазе, што ты павінен сказаць яму толькі наконт людзей, наконт якіх ты не супраць, каб яны памёрлі. Гэта з аднаго боку. Заўсёды ёсць месца для добрай хлусні. Гэта не адзін з тых. Чаму? Барон мёртв. Усе людзі, у якіх быў матыў забіць яго, пакутвалі напрамую альбо не ад яго дурасці. Проста ўзгадаць імя для архідзякана можа паставіць іх у небяспеку. У незалежнасці, ці звязаны яны з забойствам ці не. Так. Не трэба кінуць усіх у гэтае дзярмо. Я супраць спробы падмануць, але табе трэба кіравацца сваім агульным сваім сэнсам, Андрэас. Застаецца не шмат часу перад тым, як табе прыйдзецца размаўляць з архідзяканам. Скарыстайся ім разумна. Я паспрабую. Да нашай наступнай сустрэчы, Андрэас. Няхай Бог будзе з табою. І з вами таксама, ваша светласць. Так. Паспалі, цудоўна. Але часу ж няма ні халеры. У нас літаральна няма ніякага часу. Урсула, вітаю.
размаўляем. Зараз будзем карыстацца гэтай раніцай па максімуму. Клара, у меня есть штосьці для цябе. Гэта павінна быць дастаткова, каб аплаціць мой прастой і аддаць падаткі для аббацтва. Андрэас, это значна больш, чым нам патрэбна для аплаты. Мы не можам прыняць гэта. Калі ласка, Клара, гэта меньше, што я магу для вас зрабіць. Вы і Пітер цудоўныя гаспадары. Але, Андрэас, адкуль у тебе так шмат грошай? Ты упэўнены, што тебе застанецца для сябе? Я упэўнен брата Мэнсію, што ён заплаціць мне раней. Я ждаў быць упэўнены, што вы зможаце заплаціць вашыя падаткі, паспееце вы заплаціць вашы падаткі. Божа благословіць цябе 1000 разоў, Андрэас. Ты не ведаеш, што гэта значыць для нас. Лепей пра гэта не ўзгадваць. Добра. Я не буду нікому гаварыць аб гэтым. Дзякуй табе. Жадаю табе добрага дня. Божа благословіць цябе. Бывай. Добра. Ева. Вітаю, Андрэс. Добрай раніцы. Я спадзяюся, дзень праходзіць добра. Дастаткова добра. Але недастаткова гадзін, каб зрабіць усё. Навальніца парушыла так шмат у горадзе, і дах у хаце працякае. І тут яшчэ гэтая ўся поўсць. Што не так з поўсцю? Так. Карацей, яны пастрыглі авец на апошнім тыдню. Я патраціла шмат часу, калі мыла гэтую ўсю поўсць. Ты калі-небудзь чуў прапахшую, мокрую, брудную поўсць, Андрэас? Няма нічога горш. І зараз, калі яна чыстая, нам трэба, спіны, карацей, рабіць з яе ніткі. І гэта таксама займае шмат часу. Я не ведаю, калі ў мяне знойдзецца часу, каб усё зрабіць. Клара табе не дапаможа? Вядома. Я час часу забываюся, што ты з Нюрнберга, Андрэас. Клара, Хедді, Вероніка, Кэт, так. Усе, карацей, зяброўкі. Нават маленькая Урсула будзе там. Але яна больш перашкаджае, чым дапамагае. Добра. Як мінімум праца ідзе хутчэй, калі шмат жанчын працуюць разам. Прыемныя размовы таксама дазваляюць правесці час. Час часу у нас нават наведваюць. Хто наведвае? Мужчыны з горада час наведваюць і вітаюцца. Пітер, Йорк, нават Ота. Отта, вось гэта Мланар. Я не ведаў, што мужчын заклікаюць. Магу я наведацца? Заўсёды будзе добра. Я ўпэўнена, што іншыя будуць што іншым спадабаецца твая кампанія. Ён Бауэр будзе там, каб сачыць за намі. Пакуль ты застанешся звонку, я не думаю, што гэта неяк будзе перашкаджаць. Добра. Цудоўна. Усе будуць удзячны, будуць рады пабачыць цябе. Мне заўсёды прыемная твая кампанія. Мы сустрэнемся у хаце Йохана Бауэра. Йохан Бауэр. Я не памятаю, хто ён такі.
Приходь у раніцу альбо у другой палове дня і розмовляй з Йоганном. Я треба вертатися до праці. Було приємно порозмовляти з тобою. Добре. Але гэта, ну, з нашым даследаваннем пошуках забойцы гэта ніяк не дапамагае. Размаўляю з усімі. Я літаральна вось зараз кожнага буду дёргаць. Але ласка. Мне трэба ведае. Йорк. Вітаю, Андрэас. Ты ўжо пабачыўся з дзяўчынкамі сёння? Евай і Кларай? Энд Кларай. Ну, я вось уже малайчына, я ўжо ўвогуле паплыў. Не, я маю на ўвазе гэтых курыц. Пітера, Джеймса і Джона. Ім падабаецца, калі ты чухаеш іх. Ну, добра. Ты назваў курыц імямі апостолаў? Ці гэта не з'яўляецца ерасью? Мне падаецца, калі ты так гаворыш, што... Але я чуў, што апостолы... Але я чуў аб апостолах кожную нядзелю падчас месы. Яны бачылі найлепшыя моманты Ісуса і яго самыя складаныя выпрабаванні. Я думаў, это тое ж самае, што як з дзяўчынкамі са мною. Яны бачаць усё, з чым мне прыходзіцца спраўляцца тут. Дзяўчынак завуць мужчынскімі імёнамі, не пытай. Ну, ён літаральна назваў проста курыц сваіх імямі апостолаў. Это мае сэнс, вялікі Йорк. У цябе шмат падобнага да Хрыста. Ты смяешся. Усё добра, я разумею. Я з гэтага момента я іх буду проста клікаць дзяўчынкамі. Я не памятаю, каб твая сям'я ела яйкі. Што вы робіце з імі ўсімі? Мы прадаем іх баўрам. Клара гаворыць, што нам патрэбныя дадатковыя грошы для падаткаў. В любом выпадку мне трэба вяртацца да працы. Пабачымся, Андрэас. Пабачымся. Так. Пітер. Ганс. Вітаю, Андрэас. Як справы, Ганс? Складана ў полі? Ну, так. Так падабаецца? Што? Фермерства. Я нават ніколі об этом не думаў. Тата кажа, што гэта патрэбна зрабіць без розніцы, падабаецца мне гэта альбо не. Што ты об этом думаеш? А што ты об этом думаеш? Дядька Франц гаварыў, што Брыгіта можа прыйсці дапамагчы з вопраткай сёння. Мыццём вопраткі сёння. Жонка Мартина? Яна выглядае прыемна. Мне падаецца, яна прыемная. Так, яна значна прыемней, чым Вероніка. Мне бы хацелася, каб яна жыла... Я б хацеў, каб Брыгіта жыла тут замест яе. Я не разумею, хто гэтыя ўсе людзі. Так. Бывай, Ганс. Так, ох, халера, зноў уже блытаніца, так, Хэдді, Вероніка. Што не так з Веронікай, давайте празмаўляем. Ага. Добра. Андрэас, мне якраз цікавіла, калі ты з'явішся. Яны сказалі, што ты прыйдзеш на паглядзець на тое, як яны... Як гэта называецца? Спін. Ну, карацей, яно-то спін, понятна, што разразумела, што яны гэта круціць, але ж вось гэта выцягваюць. Працэс выцягвання нітак з поўсці. Як ён называецца? Паміж намі... Што?
Паміж намі нігде не адпусціць цябе, калі ты трапіш у яе рукі. Так што я спадзяюся, у цябе будзе дадатковы яшчэ некалькі гадзін, каб пасядзець. У мяне зараз няма часу, можа у іншы дзень. Так, мы не будзем, бо гэта мы захраснем з імі, і нам не толькі патрэбна нешта ад іх даведацца зараз. Добрага табе дня, Андрэас, але ж мне падаецца, гэта будзе хлусня. Нешта здарылася? Мартин знік. Мартин гэта хто? Хлопчык. Кэт не ў сябе. Я бачыў, як ён бег ад аббацтва ў чацвер. Пасля таго, як барон Грогі памёр. Так, мне шкада гэта чуць. І ведаеш, ты ведаеш, дзе ён можа быць? Вось, я нешта не падумаў, ён можа нешта бачыў. Так, ён жа збег з аббацтва перад тым, як барона забілі. Выбач, я не. Можа, Кэт ведае. Ён размаўляе з ёй больш, чым са мною. Нягледзячы на тое, што я яго жонка. Выбач, яны заўсёды былі блізкія. Блін, мне падавалася, гэта малы, а не, падарослы. Я нешта зараз забыў то ўсё ўвогуле. Так. Мне трэба вяртацца да сваёй справы. Франц будзе разгулецца, калі пабачыць, што я не працую. Альбо калі пабачыць, што я размаўляю не жанатым мужчынай. Я спадзяюся, Мартин вяртаецца дому хутка. Так, з Кэт, так, вось ён там сядзіць, зараз з Францем паразмаўляем. Ты не бачыў майго сына? Я бачыў, як ён збягаў з аббацтва з раніцай у чацвер. Гэта пацук. Гэта пацук, карацей. Ён спаў, калі пайшоў у поле. Ён сказаў сваёй маці, што ён захварэў. Ён сказаў табе нешта? Напрыклад, куды ён пайшоў? Ён сказаў мне, каб я з'еў гаўно. Божа, колькі раз я яму гаварыў. Магчыма, уплыў яго маці. Я ўпэўнены, што гэта дакладна ўплыў яго маці. Я ўпэўнены, што ён не атрымаў такой паводзіны ад мяне. Але пабачыш яго яшчэ, ты скажаш, Кэт? Яна зводзіць мяне ўжо. Прасючкі ўвогуле цудоўныя. Паглядзіце, мне тут не вельмі бачна, яны проста збудаваны. Там ёсць адзін такі, які проста ўвогуле выглядае, вось, яны намалявалі авал адзін, і там, проста галавы амаль не існуе. Я скажу Кэт, калі я яго пабачу. Добра. Пабачымся, маляр. Давайте з Кэт паразмаўляем. Вы бачыце, майстар-маляр, вы не бачылі Мартина не так даўно? Ён недобра сябе адчуваў, так што я дала яму адпачыць. Але калі я вярталася праведаць яго ўжо не было. Я бачыў яго ў чацвер з раніцы. Ён прабег праз палей, калі я бы ішоў у аббацтва. Але ён сказаў, што ён захварэў. І што ён рабіў у палях? Ён звычайна туды нават не ходзіць. Ён заўсёды пачынае чихаць. Выглядаў так, што быццам бы ён бег ад аббацтва. Навошта вы пытаеце?
Марціна не было дома некалькі дзён. У яго ўжо ёсць гісторыя аб тым, як ён робіць дрэннае рашэнне. Напрыклад, красці? Барон Ротвойгель. Так. Прыслужнік барона Ротвойгеля верыць у тое, што магчыма Мартын скраў некаторыя пярсцёнкі ад барона. Божа, жалься. Магчыма, гэта то, куды ён знік, каб прадаць іх у Мартіна. Як... Што? Мартынка, як ты мог? Ты ведаеш, куды ён мог пайсці? Апошні раз, калі ён збег, это было ў Інсбрук, но гэта іншы горад. Але я не ведаю. Ён можа быць дзе заўгодна. Што калі яго атакавалі па дарозе? Я ўпэўнены, што з ім усё будзе ў парадку, Кэт. Я молю Бога, што ён у парадку. Каб ён быў у парадку. Выбач мяне. Гэта не твоя праблема. Дзякуй вялікі, што паразмаўляў са мною. Вот так заставілі я больш клапаціцца. Што-небудзь яшчэ? Я не жадаю навязацца, але ж калі для сябе не будзе праблемы, калі ласка, скажы мне, калі ты бачыш Мартіна. Я так клапачуся аб ім. Добра, Кэт. Дзякуй вялікі майстар маляр. Але нешта з ім, той, як ён знік, это можа быць, мне падаецца, ён можа быць вельмі важным сродкам інфармацыі. Таму што ён адзін з апошніх... Увогуле, я бы жадаў з гэтым самым паразмаўляць. З старым, ну, як ён забыўся. Таго, якога абвінавацеля. Гэта добрая думка была яго. Паразмаўляць з ім, як мінімум. Отто. Блин, я блытаю Млынара і Отто вось гэтага. Єро, так. Той же блондин. Так, але чамусьці іх... Тут, ведаеце, просто тут не тое, каб шмат... Гэта альбо монахи, альбо маладых людзей, ну, акрамя нас, амаль няма. Там пара жанчын, і вось гэтыя два плюс-мінус молода выглядаюць. Займаемся важнай справай. Ацила. Не памятаю ўвогуле. Блин, тут мне трошки зашмат персонажаў. Гэта круто, але мне яшчэ ж не даюць часу з імі усімі пазнаёмацца. Увогуле. Гэта кабзда. Ацила. Можа быць і удава. Эмілі, Агнес, Эйдек, Анна, Цесілія. Раз О. Атилия. Вось. Удава. Ну так. Это удава. Вітаю, Андреас. Тобі нешта патрэбна? Як у тебе справы, лайки? Мы не той, каб шмат размаўляем. Матіс, Андреас, у мяне шмат рэчаў, якія трэба зрабіць. Отец Томас, патрэбна дапамога з царквой. Пасля гэтага я іду рыбаліць са старымота. Так што, калі табе не патрэбна, каб я адрамантаваў сцяну, альбо упаўшую гэтую чымней дымаход, калі ласка, пакінь мяне. Я бачу, што ты заняты, таму я паспрабую хуценька. Я б жадаў задаць табе пару пытанняў наконт барона Ротвойгеля. Не. Чаму не? Я не жадаю. Ты дарослы чалавек. Гэта павінна быць дастатковай нагоды для цябе. Я бачу, як ты крычаў на барона, калі ён прыехаў у Тасінг. Аб чым гэта? З-за чаго гэта? Уцямі гэта ў сваю галаву.
Я не размаўляю наконт Ратвогеля. Мужчына мёртвы, Лакі, і іншае жыццё знаходзіцца ў ну трымаецца на валаске. Бог прапануе нам размаўляць шчыра, гэта самае, сусед з суседам. Божухна, Андрэас, я сказаў табе пакінуць мяне. У Хрыста Христос з гэтым ніяк не звязаны. А ці малыя не могуць ведаць, дзе Мартын схаваўся? Могуць, так. Так, што мне патрэбна так, ён не жадае размовляць аб Ларэнце, але гэта відавочна, што яны пасварыліся наконт чагосьці важнага. Альбо ў Лакі не быў бы такі варожым. Лакі шчыры чалавек. Магчыма, я магу проста трошкі надавіць на яго. Мне падаецца, яму не спадабаецца, калі яму проста прапаную, скажу яму аб тым, што ён забойца. 1000 адпраўляецца на Hollow Knight. Дзякуй вялікі. А давайте, можа, разлуем яго. Паспробуем разлаваць. Это ты забіў? Мне няма чаго больш табе сказаць. Блін. Я спадзяваўся, што ён разлуецца і раскажа. Працягваем назіраць. Можна карацей, варыянт зараз пасачыць за тым, што робіць Лакі. Ну, то бок, пакуль ён будзе працаваць, паглядзець, што ён будзе, якія дзеянні будзе прытрымаць пасля таго, як скончыць працу. Але гэта ідзе ў часу да халеры, у нас яго няма, у нас засталося да таго, як прыйдзе размова з архідіяканам будзе, а засталося 7 гадзін. Мы добра бегаем? Я не ўпэўнены. Пакуль мы толькі робім, што ходзім і размаўляем. Ну і яшчэ у бібліятэку пралазім, добра. І знаёмімся з манашкамі там. Ульрих. Боже, благослови тебе. Анна. И танки. Не жадаю з нами размаўляць, малая. З усім паразмаўлялі. Мне падабаецца, як на падлозе... Блин, можна прыбраць? Вось. На падлозе літаральна мне гэтае цеста. Такая. Все ў парадку. Я як маці раблю. Так. Ідзем далей. Дапамагае, так. Потым ужо там... А ты хто? Хто ты такі? Мне падаецца, гэта лекар, так? Пакуль не будзем з ім размаўляць яшчэ раз. Зараз можам. Вернер, ты хто такі? Гэта ці ён лекар, альбо не? Ты мастак з Мюрнберга. Сам мілы ў гэтай гульне жывёлкі і дзеці, так. Ёсць мярзотны барон Ратвогель, якога забілі. Андрэас Малер, падарожнічаючы мастак, да вашых паслуг. Вось і вы, Малер. Нехто згадаў у вас ва універсітэце год альбо 2 таму. Смешна. Вы спыніліся ў гернераў, так? У аббацтва ёсць гасцявы дом. Я лепей буду заставацца ў горадзе. Аббацтва занадта сціплае па майму меркаванню. Чаму тебе гэта павінна бянтэжыць? І яны табой не кіруюць. Як мінімум манахі добра ядуць. Ежа ў дасінгу такая ж дрэнная, як і miserable, нізкай якасці. Але ж слово такое няшчаснае, гаротнае, вось. Такая ж гаротная, як і яе людзі. Што ж ты тут тады робіш? Так, усе былі дабры да мяне. Трэцяе, якая ў цябе праблема з фермераў? Што ты тут робіш? Устраиваю контакты.
Багатыя людзі праходзяць тут час ад часу. Unlikely... Але пакуль не пашчасціла, так. То бок у цябе не хапіла сувязяў, каб знайсці пазіцыю ў вялікім горадзе. Гэта, альбо ты быў недастаткова добры. Вы бачы мяне? Я не дазволю кагосьці абражаць мяне ў маім жа доме ад нейкага клятага артыста. Мне падавалася, што мы просто перакідваемся гэтымі самымі. Ну, па тыпу, проста бессэнсоўнае перакідванне глупствамі. Мне без розніцы, заходзь. Гэта было прыемна, я так лічу. Бывай. Разлавалі яго просто. Кабзда. Ну і ладно. Але развім. Так. Дом Стейнауру. Мне падаецца, я яго ўжо заходзіў, так? Агнес? Так. Размаўлялі ўжо. Злакі можна за ім пасачыць, але я гэтым карыстацца не буду. З удавою, калі атрымаецца, паразмаўляем. А зараз пойдзем да аббатства, просто па дарозе будзем размаўляць з усімі. Дом друкераў. Мне падаецца, таксама заходзіў, так? Так, заходзіў. Томасом ужо таксама падыходзілі. Ідзем у аббатства. Вось тут яшчэ зайцатрус тут такі. Бачце? Прыгажун. Упораты. О, вітаю, Тіль. Ага, не могу потім паразмаўляць. Шкада. З ім заўсёды прыемна паразмаўляць. Адукаваны вельмі. Ідзем зараз паспрабуем неяк ці дазволіць мне размаўляць з П'еро альбо не. П'еро гэта таго, якаго абвінавацілі ў забойстве манаха, але ён дакладна не мог гэта зрабіць аніяк. Ён не мог, такі стары не мог забіць маладога барона Ротвойгеля. Адносна маладога. Вось, Войслаў, можа быць, ён дазволіць нам. Авечку не, пакуль не было такой магчымасці. О, бач, Андрэас, я не магу цябе пусціць туды. Отец Гернот не жадае, каб хтосьці размаўляў з братам П'еро да таго, як прыйдзе архідзякан. Блін. Халера, гэта поўнае дурства. Пару хвілін? Я не павінен гэтага рабіць. Мне трэба з ім паразмаўляць. Бэкграунд аратара і... Не атрымалася. Вы бачу, я не магу. Я разумею. Наших... Блін, мне падавалася, у нас атрымаецца. Халера. Накладна? Не, з П'еро не атрымаецца паразмаўляць. Добра, тады ідзем да ўдавы. Ну, праверым зараз аббатства яшчэ, хутенька. Для тых, хто, можа, толькі далучыўся, альбо не ведае пра што падзей, бо гэта ўжо 4-ты стрым па Pentiment, а гэта вельмі звязанае, вельмі завязана на гісторыі гульня. Мы з'яўляемся мастаком, Матэс, Андрэс, неважна. Мы з'яўляемся мастаком пры аббатстве. Мы падарожнічаючы мастак, гэта значыць, што мы не павінны тут нічога рабіць. Мы выконваем некаторую працу для гэтага аббатства. І ўсё ішло добра, мы займаліся тым, каб развівалі наш шэдэвр. Малявалі яго кнігу, рабілі малюнкі для кнігі. Ілюстрацыі розныя. Вось. І ў гэты момант прыехаў у аббатства барон, які жадаў паглядзець, як ідуць справы з якую кнігай, якую ён заказаў раней у аббатства. Ага. Ну, добра. Это не вельмі важна. Вось. Яны ў кнігу, якую ён заказаў у аббатстве.
Эта кніга не была скончана, і на вячэры ён даволі сваімі рэплікамі разлаваў даволі шмат манахаў. На наступны дзень уначы яго забілі ў гэтым аббацтве. Забілі пры даволі з дзіўнымі момантамі. У яго была запіска, нататка, у якой гаварылася вельмі цудоўным каліграфічным шрифтом было напісана амаль глупства, і яшчэ не на мясцовай мове, наколькі памятаю, там не ўпэўнены. Вось. Гэтыя падобныя нататкі мы знайшлі яшчэ ў 2 персанажаў. Абодва з іх мелі матывы яго забіць. І яны прапанавалі ў гэтых запісках, узгадваўся не барон Ротвогель, а проста чырвоная птушка, таму што Ротвогель перакладаецца як чырвоная птушка. Забілі яго ў вялікім пакоі для гэтых самых, ну, у зале для сабраній. І у нас ёсць два чалавека, якія маглі патэнцыяльна забіць, у іх былі нават інструменты для забойства. Мы знайшлі тое, што патэнцыйна магло быць выкарыстана. Ну, зноў жа, я не магу зайсці вось сюды. Навошта мне гэтае месца тады? О, Волкберт. Ну, з намі, хутчэй, усё зараз размаўляць не будзе, бо мы яго падставілі трошкі з магілы гэтай раскопанай. Вось. Мы спрабуем да архідзякана, да размовы з архідзяканам, які будзе вынасіць увогуле, хто вінаваты ў гэтым, а хто не. Засталося ўсяго 7 гадзін. Зараз таму я вельмі асцярожна спрабую даведацца як мага больш інфармацыі, таму што, нягледзячы на тое, што 2 чалавекі, адзін з іх можа быць забойцай, пацверджання 100% у нас няма. І адзін з іх, ну, увогуле я бы не жадаў, каб яна апынулася, ну, павіннай у гэтым. Таму што яе спрабаваў згвалціць гэты барон яшчэ раней. Барон, як апынулася, даволі мудак. Ну, такі моцны мудак. І разлаваць ён мог каго заводна. Гай, не магу з тобой паразмаўляць. Ну так, добра. Спрабуем зараз хоць штосьці яшчэ набраць, хоць нейкую невялічкую інфармацыю. Мэтью, Боже, благослови цябе. Туды нельга, добра. Не пушчае мяне туды. На гэтую пускалі. Рюдгер. Добра. Тады з маці Сесіліяй мы паразмаўлялі, удава застаецца. З Матыльдай давайте яшчэ раз паразмаўляем. Гэта яна магчымая забойца. Можа яшчэ дадатковыя рэплікі з'явіліся. Мяне бянтэжыць забойства барона. Так, гэта трагічна, але як гэта звязана са мною? Я веду наконт атакі, і чаму ты адправілася ў пустэльніцтва? Я разумею. То бок ты думаеш, што гэта я забіла барона? Я не ўпэўнены, чаму табе мне распавесці мне, як гэта здарылася? Барон Ротвогель, у барона Ротвогеля быў апетыт на маладых жанчын. Ні яго жана, ні... Ну... Nor the vows of the woman seemed... Ні... Гэта сама, ні клятвы, ні яго асабістая клятва, ні клятвы жанчын не значыць нічога для яго. Калі я была на маім шляху ў горад у той дзень, ён здзівіў мяне, ён сустрэў мяне ў палях і распавёў мне о сваіх інтарэсах. Дазволіць ёй працягнуць. Я адмовіла яму, і я думала, што гэта будзе, на гэтым усё скончыцца. Але гэта было недастаткова, таму што ён зрабіў тую ж самую рэч на наступны дзень. Я адмовіла яму зноў. Дадзі мне гаварыць. Мне падавалася, што калі я была дастаткова цярплівая, праблема сама сабой сыйдзе. Я ніколі не думала, што барон будзе здольны на тое, каб зрабіць тое, што ён зрабіў. На трэці дзень ён атакаваў мяне на маім шляху праз палі. Ён уцягнуў мяне ў лес, дзе ён, ну так, карацей, гэта тое ж самае, што маці Сесілія расказвае. Вось.
У мяне атрымалася моцна пацарапаць яго шыю. Гэта выратавала маю цнотлівасць, але раззлавала яго. Ён збіў мяне, пакуль не стаміўся, і пакінуў мяне там у лесе. Маўчым. Маці Сілія аддаліла мяне ад Кірсау для маёй жа бяспекі, пакуль я не змагу аднавіцца. Траўмы на маім целе вылечыліся, але атака ўсё яшчэ пакінула пашкоджанне ў маім розуме. Структура дэтэктыва, як у смертна ніле Агаты Крысці, ахвяра мудак, у кожнага свой матыў. Я думаю, яшчэ ёсць цікавая рэч такая. У гэтай нататкі, я думаю, што забойца ніхто з тых, у каго ёсць нататкі. То бок, хтосьці павінны нататкі пакінуў забойца для ўсіх. І для барона, і для яе, і для Ферэнца, якога мы таксама могуць забіць зараз. То бок, а з-за таго, што часу у нас няма, то атрымліваецца, што яны не павінны. Нам патрэбны час, але часу нам не дадуць. Тут ужо атрымліваецца дрэнная сітуацыя. Альбо даць забіць П'еро, альбо даць забіць Ферэнца, альбо даць забіць Матыльду. І гэта тое, што у нас застаецца зараз. Амаль. Можа, мы нешта яшчэ пра ўдаву зможам даведацца. Але ўдава не магла напісаць такія добрыя нататкі. Вось у чым праблема. Нататкі маглі напісаць хтосьці, у каго вельмі здольныя яны у каліграфіі. Вельмі здольныя. То бок нават не ўсе тут каліграфы, якія ёсць, там 2-3 пісара ў абанстве, яны таксама не здольныя гэта, і для іх гэта было бы складана. І для мяне гэта загадка. Абат можа самастойна? Можа сам абат? Але з абатам мы на гэту тэму паразмаўляць не можам. Ёсць лялькавод. Я 100% упэўнены, што павінны нехта альбо заставіў кагосьці забіць, альбо забіў самастойна і падставіў астатніх. Вот што можа быць. Таму што нататкі гавораць пра тое, каб знайсці барону Ротвогеля у 2 ночы у зале для збораў. І справа ў тым, што такія ж нататкі, падобныя нататкі для таго, каб сустрэць яго, былі пакінуты для іх. Якім чынам стары П'еро апынуўся там таксама, для мяне загадка, можа, у яго таксама ёсць такая нататка. Можа быць. Але для гэтага трэба размаўляць з П'еро. Ці забіла ты барона? Не, я гэтага не рабіла. Калі ты не верыш мне, рабі тое, што лічыш правільным. Складана забыцца, ігнараваць твоё мінулае з баронам. Я злавалася, я была паўна злосці, так, але гэта прайшлі ўжо годы. Маці Сесілія і отец Томас дапамаглі мне прайсці праз гэта, знайсці любоў у гэтым супольстве. Отец Томас, так, отец Томас наш... Што такі отец Томас? Вось гэты, наш канфесар. Можам размаўляць з маці Сесіліяй на нашых праблемах, але толькі святар можа пачуць нашыя прызнанні. Па тыпу вось гэта, як працэс, калі расказваюць святароў нешта, свае грахі. Абату гэта толькі шкодзіць забойства. Але ж, можа быць. Яно яму шкодзіць, і матывы, я згодны, я не бачу ні матыва, нічога такого. Просто мы спрабуем знайсці кагосьці, у каго перасякаецца, калі ўзяць матыву, вось просто матывацыю, то простыя матывы у Матыльды і у Ферэнца, то бок тых, каго мы знайшлі. Удава магла бы, але для удавы гэта просто тупа складаней, таму што удава ў такім выпадку павінна была мало таго, што зрабіць нататкі, якія ўвогуле не зразумела, трэба ли, каб іх знайшлі потым альбо не. Вось, яна павінна была зрабіць нататкі, яна павінна была трапіць у аббатства уначы і мець яшчэ прадмет, які магла забіць Ротвогеля. Зламаная палка гэтая не выглядае як інструмент для забойства. Споведь. Дзякуй вялікі. Жанчына бы атруціла. Тут... яшчэ ёсць пытанне, як яго забілі. Там ёсць дзіўная пляма крыві на сцяне.
Гэтая пляма ніяк не ўкладаецца ў то, як забілі, што нам вядома пра цела Ротвогеля. На целе знаходзіцца у галаве, аднім моцным ударам нам вядома, што яго забілі прадметамі, якія таўшчынёй прыкладна у там 2-3 дюйма, наколькі памятаю, ну нешта такое. 2-3 дюйма і аднім ударам. То бок гэта удар быў нанесены моцна, нейкім прадметам тупым, длінным, выцягнутым такім. Гэта быў не нож, яго не забілі ножом. Просто вось па тыпу лапата падыходзіць той стрыжань, які мы знайшлі акутны у Ферэнца. Тая палка у удавы, яна таксама падыходзіць, але яна зламаная. Ну, па тыпу, навошта, калі яна атакавала то бок яна ўзяла гэтую палку і панесла сабралася забіваць палкай свайго мужа, барона Ротвогеля ў аббацтве, гэта гучыць настолькі неверагодна, што складана паверыць у такое. Пры гэтым яна яшчэ намалявала па тыпу гэтай дакладнай каліграфічнай нататкі. Ну, то бок, я думаю, што гэта не ўдава. Яна нават нічога... Мне падаецца, мы толькі згубім час, калі будзем праз яе там нешта даставаць інфармацыю. Просто нешта зверху упала. Гэта вось добры варыянт. Ну, тут пастку можна было зрабіць такім чынам, што удар быў нанесены проста вагай. Зверху упала, няшчасны выпадак, happy little accident. Так. Але, што тое, што ўпала зверху, калі яно было, ну, што бы гэта ні было, гэта прыбралі з месца забойства. На месцы забойства быў нож. І гэты нож Ротвогель прынёс з сабою, што цікава. І Ротвогель не чакаў атакі. Яго атакавалі, ну, ён не чакаў яе. І яна адбылася ззаду, хутчэй за ўсё. Альбо зверху. Ну, то бок, з нейкага вугла, з якога ён не мог яго чакаць. Вось. І пакуль у нас кавалкаў не хапае кавалкаў пазла. Давайте я вам покажу, для тых, хто не бачыў, хутенька покажу гэтую ззаду, дзе забілі барона. Вось оно месца забойства. Ёсць пляма на сцяне. І вось ёй самае складанае. Ён у гэтым пакоі, калі выкарыстоўваць прадметы, якія ёсць тут, то гэта падсвечнік толькі. Ну, то бок, вось гэтая штука, якая стаіць, адна з іх. Яна магла быць выкарыстана. Памёр, цела было вось тут. У цэнтры стаяла. І кроў нацякла вось тут у цэнтры. Слядоў крыві, быццам бы яго цягнулі, няма нідзе, то бок ён памёр літаральна хутчэй за ўсё ў гэтым месцы. Як мы даглядалі цела, ён максімум мог прайсці там, ну, можа, у яго было 20 секунд перад тым, як поўнасцю памерці. Ён мог яшчэ рухацца пасля удара такой траўмы галавы, але вельмі далёка, то бок ён хутчэй за ўсё літаральна быў, пасля траўмы ён прайшоў некалькі, можа, крокаў, можа, па зале гэтай прайшоўся. Гэтая пляма, яна ўвогуле нікуды не ідзе. Мы не ўпэўнены, ці кроў гэта барона. Так, я згодны. Гэта можа быць не кроў барона. Гэта хутчэй за ўсё не кроў барона. Бо барон тады атрымаў сабе... Пачакайце-ка. Што калі барон... ну просто удар быў ззаду нанесены. Што калі барон змагаўся з кімсьці? У барона просто не знайдзена ніякіх моцных траўм. Яго літаральна, ён перад смерцю, не было такога, што ён па тыпу смерці на смерць змагаўся з кімсьці. Ён хутчэй за ўсё. Гэта пляма, я не разумею яе. Можа, барон кагосьці ударыў, і потым з'явіўся хтосьці яшчэ, хто ударыў барона. І таму ён не чакаў удара. Але на каго ён напаў? І хто атрымаў траўму? У нас ёсць са зніклых толькі малы хлопец. Усе астатнія без траўм ніякіх. Я думаю, што гэта маленькі вось гэты, ну, Мартин, альбо як ён там, хлопчык. Ну, там... Ён не хлопчык ужо, ён плюс-мінус дарослы, зараз давайте яго адчынім. Можа, калі мы яго знойдзем, мы даведаемся што-небудзь яшчэ. Як ён там? Дзе ты? Я не памятаю, Матіас яго нешта такое клічуць. Персонажу аж мурэць просто. Мэтью, Матильда, бла-бла-бла, Атіла, Мартин, вось он. Мартин, сын Франца і Кэт Бауэра, муж Бригиты, ну яго ёсць жонка. Отец Вулфа, хто такі Вулф? Трэба яшчэ пашукаць яго.
Вядома, што ён ну гэта адзіны проста персонаж, які знік. Які Вулф. Вулф Бауэр маленькі. Ну добра. Мартин знік. Я думаў, што дзіцё так, ён жа малы, ён выглядае па тыпу, што яму не ведаю, падлетачак максімум. Але ён, ну можа і падлетак, мы ж у сярэднявеччы, не забываемся. Дык вось якая справа, дзе ён? Забойца Вулф, 100%. Усё, нясіце архідзякана, мы разабраліся. Архідзякан, давай. Так, з Ферэнцам. Это наш падазроным таксама Ферэнц. Гернотам нельга паразмаўляць. Ніжняе аббацтва таксама не пушчаюць праз гэты шлях. Ваўчар, там іх так. Давайте, што мы? Я ўжо другі раз прахажу міма яго. Добры хлопчык. Галоўную секцію кіднэпераў. Пытанняў шмат. Пытанняў шмат. Але мы... У нас яшчэ застаўся, яшчэ. Просто плюс-мінус каго... Ну, удаву я гавару. Я думаю, што на удаву мы просто згубім час. Давайте, можа, лакі, пасачым за лакі. Пойдзем паразмаўляем з удавой, калі не будзе неабходнасці за ёй сачыць. Я бы яшчэ праверыў лакі. Бо можа нешта для яго даведаемся. Ідзем да ўдавы. І яшчэ мне вось... Ведаеце што яшчэ? На нашу трапезу, на абед мы пойдзем да... Просто вось у лагер гэтых. Charcoal burner гэтыя, якія вугаль жгуць. Вось з імі, бо зараз хутчэй за ўсё нічога такога. Нешта патрэбна? Не, дзякуй вялікі. А ты хто такі? Рычард? Рычард што? Я тебя не бачу, кто такі? Ага. Гэты, хто выконвае казні? Ну, забойца гэты. Як яны называюцца? Імя Рычард, калі табе гэта цікава. Андрэас Малер. Так. Чаго ты жадаеш? Просто павітаюся. Як раён з твайго боку. Большасць людзей не сталі бы размаўляць з экзекуцыянера. Так? Ну, можа быць. Той, хто... Ну, можа быць. Так. Перакладчык гаворыць, што кат. Але ж я не ўпэўнены. Я на любой мове, кроме... Ну, я вось просто экзекуцыянер, у меня ў галаве толькі гэта зараз увогуле няма нічога. Так. Зразумела, людзі, якія... Людзі заўсёды баяцца чагосьці, што звязана са смерцю. Я не філосаф, але я думаю, гэта за... Але гэта... Я думаю, што гэта меч. Я не зразумеў гэтай фразы зараз. Табе бянтэжыць бачыць людзі... Так, ці клопаціць цябе гэта? Бачыць, як людзі заклікаюць смерці на другога. Чаму? І акрамя таго, некалькі пінт, і я забываюся на ўсе іх твары ў любым выпадку. О, божухна, я бы зараз выпіў. Я дам табе адпачыць тады Вацлаву. Не жадай з намі паразмаўляць зараз. Так, гэта ў лес, гэта ў палі. Томасом мы ўжо паразмаўлялі. Паспрабуем зараз з удавой паразмаўляць. Ну, няўжо гэта апошні сябар, найлепшы сябар барона? Добрай раніцы, прыемна пабачыць цябе ў такім добрым настроі. Гарадскі. Заўсёды думаеце, што самае разумнае.
Чаго ты жадаеш? Ты павінен ты дакладна бянтэжыш мяне з-за чагосьці дзеля чагосьці. Я бы жадаў... Мы ніколі не размаўлялі, я палічыў, што можа самы час пазнаёміцца. Ніхто не жадае размаўляць са старой удавой. Так, old widow out of the goodness. Со старой удавой без дабрыні. Так. За дабрыні ў сваім сэрцы, я, у іх сэрцах. Я ўжо, не, походу, падплываю пакрыху. Не-не, я ведаю, хто вы такія. Вы жадаеце чагосьці ад мяне. Што такое, хлопча? Гавары. Так, калі ты настойваеш, я жадаў, каб ты адказала на нейкае пытанне наконт забойства барона. Я ведала гэта. Не ў першы раз Перхта адказала на мой заклік. Паганская богиня Альфаў. Перхта, я ўж забыўся на яе. У нас была там ёсць міф у гэтай мясцовасці наконт таго, наконт святых. І тут раней паганскія богі ўсё яшчэ плюс-мінус ёсць, скажем так. Ты жадаеш даведацца, што я думаю? Я шчасліва, што ён памёр. Я спадзяюся, што любой, хто бы не забіў яго, заб'е яшчэ і абата. Магчыма, нават спаліць усё гэтае клятае абацтва да зямлі. І гэта ўсё, што я жадаю наконт гэтага сказаць. Так. Як абат... Што такое здарылася з абатам? Так, яна... Што не так з абатством? Што я табе толькі што сказала, хлопча? У мяне няма чаго больш сказаць. Жыццё невіннага чалавека стаіць на кану. У аднаго з братоў. Не магла бы ты мне даць хаця б пару хвілін? Ты думаешь, што мне не без розніцы з тым, што здарыцца з нейкім старым монахам? Ідыёт. Забіць іх усі. Заб'еш іх усіх. Пабачыш, што мне без розніцы. Кожны чалавек у царкве павінен памерці. Ух. Так. Адкуль такая злосць? Ці магу я за гэтым неяк дапамагчы? Не, крычыць яна. Ну, магчыма. Так, не думаеш, што твае тонкія ручкі могуць трымаць нешта больш за... Як я? Слова. Мне з галавы вылетела. Ну, неважно. Кисть. Я просто не памятаю, як я... Вылетел уже другі раз з стрыну. Я не такі моцны, як Ота, але я магу падымаць рэчы і забірацца, калі табе гэта патрэбна. Не той, каб часта людзі прапануюць дапамагчы старой Атіле. Добра. Ты дапаможаш мне, і, магчыма, я нешта паспрабую згадаць. Пензлік. Добра. Але гэта займе некаторы час. Шмат рэчаў патрэбна пабудаваць. Рэчаў, для якіх я занадта старая, каб зрабіць. У цябе ёсць месца... Ці ёсць у цябе куды яшчэ чым заняцца? Так. Так, мне патрэбна пайсці. Я вяртаюся пазней, каб дапамагчы. Так, вядома, гэта тое, што яны заўсёды гавораць. Мы сапраўды не збіраемся ёй дапамагаць. Не даць дзвяры ударыць цябе па задніцы, калі будзеш выходзіць. Цудоўненька. Размаўлялі. Я не думаю, што... Я сапраўды не думаю, што ад гэтага будзе вялікая карысць. Я думаю, што яна можа распавесці. У любым моманце, дзе я магу прапусціць, дзе не есці час, я даведаюся штосьці.
пакуль што, калі мы будзем проста тыкаць у кагосьці, хто можа быць павінны ў смерці барона, найлепшы кандыдат Лакі. І ад яго ў нас няма нічога ўвогуле. Давайте за Лакі ўсё яшчэ. Я прапаную прасачыць за ім. Ён быў ён не жадаў нічога гаварыць мне і выглядае так, быццам бы ён жадае хутчэй сысці. Калі я пачакаю тут, магчыма, ён пакіне, сыдзе, і я магу паназіраць за яго дзеяннямі. Але што мне зараз рабіць? Гэта можа заняць шмат часу. Я прапаную, пайшлі. Комментоля Вулфа. Там є жонка. Ну, по типу, там стаіць жонка Мартіна. Вось, так што ўсё ў парадку. Яна таксама яго шукае, невядома, куды знік Мартін. Так, давайте пойдем за Лакі. Пасачым. Рыбаліць пойдзе. Добра. Як і абяцаў. Тук-тук. Упс. Грета. О, драгі. Нешта здарылася з домом Зіммерманаў? Ну, не домом, а по типу подмосткам гэтым. Мне падаецца, я разглядаю плесень, якая лечыць гемарой. Жудасны гемарой. Праклён святого Фіакра. Табе трэба пайсці пабачыць гэтага прыемнага доктара ў горадзе, доктара Стольца. Але паміж намі, у яго цудоўная ойнтмент. Ойнтмент — гэта нешта з лекарскіх, наколькі памятаю. Ойнтмент. Мазь, вось. У яго ёсць цудоўная мазь, значна больш суцішальная, чым плесень. Дзякуй. Вядома, Андрэас, я заўсёды тут, каб дапамагчы сябру. Ці добра цябе гернеры кормяць? Ты выглядаеш даволі тонкім. Ну, худым тонкім, блин. Возьми трошкі гэтага хлеба. Гэта павінна табе трохі дапамагчы. Няма нічога лепей, за хлеб, каб мацаваць свой дух. І заставляю гэта отцу Томасу. Ты ведаеш, як ён любіць свой хлеб? Блин, мы так ні халер не даведаемся. Ён даволі хлебны энтузіаст, мой лепшы кліент. Халера, Лакі сыходзіць. Табе патрэбна... Табе лепей заходзіць у пекарню часцей, Андрэас. Анна была бы шчасліва цябе пабачыць. Анна гэта... ну вось, малая. Хэцкая. Гэта заўсёды міла, калі яна спрабуе скрасці тваю шляпу. Калі што, у нас няма яе, дакладна вось за яе. Анна прыбрала для сябе, у нас няма яе зараз. Пра плесень даведаліся. Блин, мы тут схусілі, каб паслухаць ад гемарою, вельмі важна. Выбач мяне, Грета, але я толькі што ўгадаў, што я пакінуў дзверы гернера адчыненымі. Бывай. О не, вядома, бягі. Так. Ды што ж халера такая? Томас, майстер-малер. Нарэшце вы ў царкве. І гэта нават каля царквы. І гэта нават не нядзеля. Так. Добрый день. Вы не бачылі Лакі? Ён дзесьці ў двары разбіраецца з камянямі. Навошта вы пытаеце? Блин, да что ж такое? Что у вас собралося? Добрый день, отец Томас. Як мой самый найлепшы кліент? Грета. Вы ведаеце, што я не магу жыць без майго жыта. Вы занадта добры. Калі ласка, насолоджвайцеся ім з маімі найлепшымі пажаданнямі.
Бацька Томас. Да что ж такое, что вы тут собрались усе? Бывайте вы двое. Да что ж такое, вы, а? А, вось і ланькі. Андрэас цябе шукаў. Я сказаў тебе пакінуць мяне ў спакою. Што ты тут робіш? Блін. Ланькі, даўно не бачыліся. Як у цябе справа? Усё яшчэ жуешся? Ты што, атрымаў траўму галавы пасля тых 10 хвілін пасля апошняга моманту, як мы размаўлялі? Ты што, пераследуеш мяне, Андрэас? Нічога не гаварыць, нервова посмяяцца і трэці такі варыянт. Так. Сталсмісі пайшла не па плану. Увогуле не тое. Нервова посмяемся. Божух на Андрэас. Не рабі з мяне дурня. Лайкі, пакінь гэтага чалавека ў спакою. Ён і я размаўлялі аб царкве. Усё ў парадку. А зараз скажы, як моя сцяна? Пашкоджанне не вельмі складана адрамантаваць. Я магу зрабіць гэта на наступным тыдню. Я магу паставіць выпаўшыя камяні зараз. Это было бы цудоўна. Я ўпэўнены, што лэйдзі, гаспадыня таксама будзе гэтым задаволена. Я не ўпэўнены пра каго, мне пытаецца пра жывёлку, не? Але, калі ласка, не рызыкуйце сабою. Возьмите кагосьці маладога, каб дапамагчы вам. Я бы прапанаваў, але мне падаецца, я быў пракляты. Ну, давайте прапануем дапамогу Лакі. Там просто варыянт па тыпу здзекавацца з яго далей. Добрый день, отец Томас, Андрэас. Блин, да что у вас на прохадный двор таки? Собралось у вас тут. Ланькі, хутка побачимся. Не перанапружвайся, добре? Нават у сваім узросце Лакі даволі здольны. Толькі вялікі Йорк можа параўнацца з ім у моцы. Дзякуй вам за твае справы. Дзякуй табе за твае справы, Лакі. І гэта нават не нядзелю. Так, сабраліся, блин, каля царквы. Працягваем пераследаваць яго. Так. Давайте подумаем. Отец Томас, магчыма, ведае, куды яны могуць хадзіць на рыбалку. Але калі я спытаю яго, ён дакладна будзе ведаць, што я пераследую Лакі. І ён можа сказаць аб гэтым Лакі пазней. Так, Лакі можа быць незадаволены тым наконт гэтага асабістасці пасля таго, як ён... Я сказаў яму, што я лічу, што ён можа забіў Ларэнца. Так, і Лакі будзе незадаволены гэтым асабісці, калі ён ужо верыць у тое, што я яго пераследую. Блін. Ён будзе разлаваны, калі чуткі пайдуць па горадзе аб тым, што я подазрыю яго ў забойстве Ларэнца. І гэта будзе дрэннай ідэяй разлаваць чалавека, які такі моцны. Блин, я бы спытаў, але гэта будзе вельмі відавочна, што мы пабеглі. Гэта будзе відавочна ў любым выпадку. Давайте просто спытаем. Отец Томас, похрен на ўсё, пытаемся. Отец Томас, ці вадаспад гэта тое, куды Лакі і стары Ота ідуць рыбаліць? Я не ведаў, што там шмат рыбы.
Я чуў, што ласось і траўт, я не ведаю, што гэта такое ўвогуле, што за рыба такая, збіраюцца унізе гэтага вадаспада, так. Я сам не вельмі рыбак, занадта не пяшотны, ну, карацей, пяшотны, каб вы разумелі. Навошта вы пытаеце? Вы ж не сапраўды пераследуеце лайкі. Ён паважаны чалавек, Андрэас. Выбачце, мне трэба ісці. Альбо проста пабегчы. Выбачце, мне трэба ісці. Добра, ідзіце. Оп, і пабеглі. Бывай. Вельмі незвычайны чалавек. Дакладна у нас потым праблемы будуць. Але халера з ім. Садзім, слухаем. Па нам жук поўзае. Лакі, Што гэта было? Майстар хованы. Это халера дакладна будзе. Нас дакладна спаляць. Конік. Ты яшчэ. Ты чуў гэта вот-то? Што? Вадаспад занадта глосны, я не шмат чую. Ды што ж ты будзеш рабіць? Пулзаюць па нас. І зноў. Так, ён просто забіў рыбу аб камень. Бедная рыба. Я спадзяюся, я лічу, што гэта лепей, чым дазваляць ім страдаць, ахвяраваць. Аліанс змея, ну амаль, з нагамі шматлікімі. Так. Ну, што далей? Магчыма, нейкі шумны, як ён, крытар. Ну, мелкая жывёлка альбо жук там унутры. Бывае ота. Як бы нам за ім прасачыць так? От-то такі нармальна, ўсё ў парадку. Што ён тут робіць? Каля рудніка старога. Саляны руднік, наколькі памятаю. Ну-ка, давайте поглядим. Два нявінных. Штосьці было пра два нявінных. Штосьці было пра анатацыі у барона, пра нешта пра нявіннасць. Не памятаю. Это дзіўна. Няўжо тут пахаваны два чалавека? Дзеці, магчыма? Ці могуць бы яны быць дзецьмі Лакі? Але чаму іх пахавалі па-за межамі царквы? Выглядае так, быццам бы хтосьці нават спрабаваў схаваць іх. Ён пакінуў нататку разам з кветкамі. Воу! Памятай аб дзяўчыне. Адна магіла для двух нявінных. Ляціць чырвоная птушка, Матінс.
Чаптер. Чаптер гэта вось заля, у якой забілі барона. Гэта такая ж нататка, якая была пакінута, знаходзілася ў барона і 2 патэнцыяльных забойцаў. У лайкі таксама патэнцыяльны забойца. Вельмі падобна на іншыя нататкі, якія я знайшоў. Хтосьці спрабаваў уцягнуць лайкі у залю, каб забіць барона Ротвогеля. Блін, ну ўсё дрэнна. Дачка зацяжарыла ад барона і забіла сябе, а таму пахавалі не на могілках. Магчыма. Глядзіце, якая справа. У нас няма дастаткова доказаў, каб абвінаваціць лайкі ўсё яшчэ. Нам, ну, просто мы не здабудзем дастатковай інфармацыі. Абвінавачваць увогуле я нікога не жадаю, бо нататку ён хутчэй за ўсё не зрабіў. Усё яшчэ у смерці Ротвогеля запланаваў забойства Ротвогеля. Хтосьці іншы, хто зрабіў гэтыя нататкі. Вось. Хтосьці спрабаваў альбо раззлаваў іх. Я згубіў лайкі. Гэтыя могілкі выглядае так, што яны вельмі важныя для яго. Але ці дастаткова гэта матыў, каб забіць Ларэнца? Я бы ведаў, калі б я зразумеў, хто тут пахаваны. А ці магу я даведацца гэта? Мне хутчэй за ўсё не будзе часу, так? 2 гадзіны застаецца. Альянс, я, да рэчы, дачка барона. Неблага. Так, записываем. Акула. Дачка барона. Гэты. Змяя. Яшчэ. Не, пачакай, Змеілоў, выбач. Хто яшчэ? Мне трэба, літаральна, мне трэба спіс весці, Альянс. Твае таланты перазыходзяць усю мою памяць. Пра памяць пра дзяўчынак было. Гэта ў нотатцы было. Памятай пра... Зараз, можа мы знойдзем у запісах забойства барона у журнале. Пустэльнік, вось, дзякуй вялікі. Шмат талантаў. Вось талантлівы чалавек, бачыце? Оккультные руки, барон и монахиня. Нотатки о сестре Матыльде. Так. Это что? Паданкі гертнераў. Гэта не важно, насамрэч. Яшчэ некалькі сторонак. Потоп. А дзе вось конкретно пра барона, каб я экслібрис, можа я дзесьці тут не яшчэ. Не, это ўсё херня. Ласарык, не тое. Журнал. Усё ж таки трэба журнал капаць. Просто, блин, мы зараз яго будзем капаць невядома колькі. Гэта ўсё фігня. Мне было бы добра, каб у гульне была просто спіс рэчаў, якія мы знайшлі, каб разглядзець іх. Бо пад пытаннем ёсць, я не магу зараз аб'яднаць разам тое, што вось гэта ўсе нашы тое, што знайшлі. Мне бы гэтыя нататкі літаральна вось просто, ну, просто спісах. Асабіста такая важная рэч яшчэ. Так, нават давайте просто хаця бы оккультные руки там шмат глядзець. Вось злосць каменацёса. Бла-бла-бла. Я прачытаў на камяні. Вось, тут нават глядзіце, пра нататку тут нават і не ўзгадваецца. Калі паглядзець канкрэтна вось ланцужок вось яго лайкі. Пасля таго, як ён пакінуў, я прачытаў, што напісана на камяні. Яно сказала пра 2 нявінных. Гэта, магчыма, могілкі. І тут нічога ўвогуле пра нататку яе проста няма. Нават не тое, каб змесціва яе, а проста няма. Халера. Опа. Вітаю.
Бригіта і Вероніка. Вітаю, Андреас. Вероніка, ні. Він може нас побачити. Добрий вечір, дівчини. Ви бачите за те, що перешкодив? Я покину вас. Еще в порядку. Не в порядку. Франц разлуется. Бывай. Добрый вечер. Даю вам добро покупаться. Мы можем поесть. Где зараз у нас? Час обедать. Что мы можем еще? Поразмовлять з Лаки. Давайте просто самозабойством займемся. Розмовляємо просто з Лаки на тему дочок. Альбо кого там, не ведаем. Двое невинных. Центральная частка города. Агнес. Добрый день, Андреас. Тебе нечто потребно? Ці могу я поесть з тобою Лаки? Мне падаецца, мы ніколі не елі разом. Гэта смела з твайго боку, Андрэас, улічуючы, як ты аднёсся да майго мужа. Так, бэкграунд медыцыны. Сказаў, што буду за здароўе, памолюся за здароўе Хелены. Зацікавіўся файферамі. І сказаў, што вось нам вельмі перашкаджае тое, што мы палічылі, што Лакі забіў Ларэнца. Ну вось. Упс. Я нічога такога не меў на ўвазе, я просто задаваў пытанне. Ты не дурань, Андрэас Малер. Пытанні могуць... Пытанні могуць заставіць нявінных людзей, нявінных мужчын быць забітымі. Табе трэба ісці. Бывайце тады. Блин. Ну, не вельмі ўдала. Што б гэткага? Тады не варыянт. З Лакі мы не паразмаўляем. Эх. І варыянты нашыя. Ну, не тое, каб для расследавання нам патрэбна было. Давайте, вось даўно хацеў. Вось гэты лагер вугальшчыкаў. Давайте ўж з ім паразмаўляем. Пойдзем у лагер і з ім паедзем. Хоць трошки. Хоць штосьці карыснае можа быць. Там же, давайте уже усе варыянты, каб мы дакладна нічога не прапусцілі. Угольшчыкі, Франц Бауэр і... вось тут можа быць. Вы з імі, калі паесце, з Кэтай астатнімі, можа даведаемся, дзе Мартин. Не, давайте з імі, можа, паедзем. Мне падаецца, Мартин вельмі важны персонаж для гэтага ўсяго. Добрый вечер, Андреас. Не ждаешь долучиться нас на обед? И ласка. Нічога. Бригіта і я будем рады твоей компании. Зноў молитвы перед тым, як паесці. Ты паважаны чалавек, Андрэас. Ці... не. Ну, так, ты добры чалавек, Андрэас. Ці твои бацькі дысцыплінировали цябе? Угу. Варыянты. Яны спрабавалі. Другое, мне ніколі не было вялікіх праблем. У асноўным я атрымаўся сам па сабе. І трэцяе, у мяне было 2 старшых браты. У іх было 2 маіх старшых браты, каб дысцыплінаваць іх. Давайте мы раз уж кніжны варыянт. Так, я пашанцавала ім. У Мартина заўсёды у Мартина вялікая здольнасць, каб ствараць праблемы. Адзіная рэч, якую ён любіць больш, чым быць лянотай, як гэта?
забыўся, як глянутнага чалавека клічуць. Калі вы спытаеце мяне, я лічу, што каб атрымаць добрае дзіцё, трэба жорсткая рука. Okay. Мне б цікава, дзе Марцін можа быць, мне ўвогуле без розніцы, як ён збіраецца адукаваць яго. Не будзеш карыстацца палкай, як гэта, спойл. Не сапсуеш, а вось ім разбэсціш, вось, наколькі памятаю. Гэта, так, разбэсціш дзіця. Гэта тое, што гаворыць Біблія. Нічога не говорим. Вулф. Так. Магчыма, калі б Вулф менш плакаў, Марцін бы не жадаў бы, не меў бы адчування, каб збегчы адсюль. Блин, тут жорсткая сям'я, ух. Выбач, я зраблю ўсё, каб ён быў ціхім. Працягвае плакаць. Гэты кляты як это, рэкет. Ну, карацей, гэты кляты пацук, я просто прыдумываю слово зараз, стварае мне галоўную толькі боль. Запаковываць яго. Нарэшце. Тут занадта холодна. Кэт. Ты прынясеш трошкі паленьяў пасля ежы. Ух, блин, тут. Так, добра. Толькі што? У тебя есть нейкая... Ну, у тебя есть... Не выбачэнне, блин, я уже слово просто настолькі літаральна абіраю. Ну, карацей, яна... Ты збіраешся адлыніць ад гэтага? Невялікая боль у жываце, трэба прылегчы? Мяне бянтэжыць, што Атілія можа вяртацца. Удава Кемперин? Яна бянтэжыла вас? Я побачила, як яна збірала дрэва на нашай зямлі. Я сказала ёй, каб яна сышла, таму што я плачу падаткі за гэтыя дрэвы. І яна накрычала на мяне даволі моцна. Выглядае так, што ёй гэта падабаецца. І яшчэ варыянт. Яна праходзіць скрозь складаны час. Хутка яе пазбавіць яе дома. Так. Ну, у гэтай сям'і, мне падаецца, увогуле бессэнсоўна гаварыць наше меркаванне, што, блин, она не павінна на нас як на ідыёта паглядзець. Выглядае так, што ёй падабаецца гэта рабіць. Магчыма, палова горада ўжо чула, як яна крычала на таго барона. Старая ведьма. Калі б яна жадала утрымаць свой дом, ей трэба было завесці яшчэ некалькі сыноў. У нас нават варыянта няма сказаць што-небудзь. Гэта атрымалася. Чаму яна не атрымалася у гэтай старай кажанкі? Боже, якая у старага кажана? Не ведаю, як так перакласці, каб быў сэнс захаваўся. Скажы яму, Кэт. Непрыемна, які згодны. Толькі я прыйшоў, каб даведацца пра Марціна, а за гэтай ежы я не даведаўся пакуль нічога новага. Сёння будзе архідыякан? Я бы жадаў, нягледзячы на тое, што час амаль скончыўся, я вось такое, я якраз вось у разважанні. Проста мне падаецца, ён займе... Калі што, гэта нават не палова. Добра. Бо мне хацелася б... Мне няма... Відавочна немагчыма распутаць усё з тым, што ў нас зараз інфармацыя ёсць, яе не хапае. Калі мы скажам што-небудзь архідыякану, ён прыме рашэнне, і ён заб'е кагосьці. Хутчэй за ўсё, то бок мы страцім аднаго персанажа.
літаральна будзем выбіраць, каго мы страцім. Нікога, гэта ўсе нявінныя людзі. Альбо П'еро, альбо астатнія. Тут можа, ведаеце, такая настолькі дрэнна ўсё, што можа быць П'еро найлепшы варыянт. Там хутка, архідзякан даволі хутка, так? Добра. Добра. Я тады будзе архідзякан. Паразмаўляем з ім сёння. Я просто звычайна такія дыялогі, якія падаецца, што ну зараз нам па тыпу ўсяго там невялічкае спытаць, а потым у нас як было у Planescape Torment размова на 1,5 гадзіны. З аднім персанажам, без магчымасці захавацца. Просто, вось 1,5 гадзіны адной размовы. Так. У цябе добра атрымліваецца супакоіць яго, Брагіта? У мяне шмат магчымасцяў, каб практыкавацца. Я баюся. Я не скончыў гаварыць. Вядома, я выбачаюся. Зараз скажы яму, Кэт. Скажы яму, як ты вырашыла імець сына і гэтак і зрабіла. Я малілася кожны дзень за сына, і потым мне з'явіўся Марцін. Вось так. Так, як я табе і сказаў. Ты і Хеді абедзве. Калі б мой брат мой... Так. Калі б жонка майго брата могла б заставіць, пажадала бы, каб Бог яе паслухаў, гэта старая ведьма зрабіла б тое ж самае. Я спадзяюся, з Марцінам усё ў парадку. Ён звычайна вяртаецца дадому ўжо да гэтага часу. Бясформены, ні на што не годны Малінгерер, я нават не ведаю. Яму лепей бы вяртацца, каб я мог збіць яго, выбіць яго з яго штаноў. Йоган ніколі бы не дазволіў гэтаму хлопцу карцей крычыць на Марціна, свайго ж сына. Мой брат ведае, як вырошчваць і даглядаць за сынам. Карцей. Зразумелі мы ўжо, што ты тут таран мясцовы. Так. Дзякую вялікі за тое, што прынялі мяне за сваім сталом. Гэта было асвятляючым. Зараз, вось. Архідзякан прыбыў. Мне трэба ісці ў залю, каб сустрэцца з архідзяканам. Казлін, згодны. Давайце літаральны перапынак на хвілінку і ідзем да архідзякана. Паразмаўляем з архідзяканам, і нам прыйдзецца за гэты момант вырашыць. Хутчэй за ўсё мы напраму не скажам, хто павінен памерці, а хто не. Але трэба будзе вельмі асцярожна даць ту інфармацыю, якую мы ведаем. Літаральна хвілінку.
Я тут. Итак, что у нас есть? Давайте просто подсумуем. Перед тем, як мы пошли до архидиакона. У нас есть два человека, на якіх у нас есть улики. Іх гэтых улік дастаткова, каб гэтых людзей архідіакан забіў. Абвінаваціў у забойстве гэтага самага барона і забіў. Гэта по тыпу, мне падаецца, просто не будзе такого, што ён такой, ну блин, ўсё ў парадку, давай даследуй далей. Не, хутчэй за ўсё ён скажа, такой прыйдзе і просто скажа, вось яго забіваем. Без розніцы, што у нас, нам трэба прыйдзецца просто яго пераконваць у чымсьці. Я лічу, барон просто памер сам, бывае. Ну так, просто спатыкнуўся і упаў, а паталок ударыўся. Ну не ведаю, у нас усё яшчэ няма... Можна было бы сказаць, што яго просто сэрца, ён там нешта аб нешта стукнуўся, так? Але ж сродак, якім яго забілі, удар па галаве гэты, ён дакладна гаворыць аб тым, што не. Гэта хтосьці прыбраў, як мінімум хтосьці прыбраў то, чым яго забілі. Вось. Плюс нататкі яшчэ ёсць. Калі нават яго не забілі, то нехта збіраўся яго забіць. Удар мог адбыцца ад прадмета, які просто, можа гэта выпадак. Гэта не ўдала просто, штосьці адбылося. Так, падсумоўваем інфармацыю. У нас ёсць два чалавекі, якія мы гарантаваны. Можам просто літаральна, мы можам просто сказаць, што вось яны забілі і даць усе улікі. У нас ёсць трэці чалавек, на якога у нас недастаткова улік, гэта Лакі. І у нас ёсць П'еро, якога абвінавацілі, але ён дакладна ў гэтым не павінны. Вось, таму што яго знайшлі першым каля цела, і ён у руках трымаў нож, але гэты нож ён узяў у самога барона. Яго забіла дэпрэсія. Ну так. І тут з'яўляецца персанаж па імені Дэпрэсія, і мы дакладна будзем ведаць, хто забойца. А з тых, каго мы можам абвінаваціць, гэта сястра Матыльда, якую згвалціў гэты барон. І я не думаю, што яна забойца. Калі шчыра, не думаю. У яе ёсць усё матыў, у яе ёсць сродак, чым забіць, гэта рыдлёўку, якую мы знайшлі ў садзе, але хутчэй за ўсё не. Вось, таму што, не ведаю, яна была вельмі адкрытая наконт рыдлёўкі, так, вось рыдлёўка, мы ей трусу забівала. А потым толькі ў галаву прыйшло, што гэта можна падумаць, што яна забіла барона. Але ж рыдлёўка стаяла літаральна на вуліцы, на самым бачным месцы. І гэта невялікі секрэт. Вось. Другі варыянт, гэта Ферэнц, не забываюся. Ён другі чалавек у абацтве, ён па тыпу прыбліжаны да абата. Ён мог быць, у яго ёсць нейкая гісторыя з гэтым абацтвам, але самае галоўнае наконт барона. Ён і барон былі зацікаўлены ў акультных матэрыялах. Гэта ўжо дастаткова, каб вызваць інквізіцыю і забіць як мінімум гэтага нізкага, другого чалавека, Ферэнца, другого чалавека ў абацтве. Таму што гэта, вы што, вы ачмрэлі, інквізіцыя ўсё спаліць нахрен. Вось. Яго забіў не трыпер, яго забіў секс. Дрэнны секс у яго быў. Вось, у барона быў яшчэ трыпер, альбо нешта гэткае. Дрэнны секс, як пракаментаваў чалавек, які яго аглядаў. Вось. І Ферэнц, барон жадаў, каб Ферэнц правёў нейкі акультны рытуал. Ферэнц адмовіў яму, і барон спрабаваў шантажыраваць яго наконт таго, што ён выклікае інквізіцыю, таму у яго таксама быў матыў. Чым ён мог яго забіць? Гэта стрыжань, які мы знайшлі, спецыяльна акультны стрыжань, які схаваў гэты жа Ферэнц. Хутчэй за ўсё ад таго, каб яго не пераследавала інквізіцыя, таму што калі яго напужалі інквізіцыя, ён хутчэй за ўсё адкапаў магілу і закапаў там з братам сваім. Не сваім, а у сэнсе адным з манахаў. Вось, ён тут і захаваў, а там на стрыжні засталася кроў, якую нягледзячы на то, што паспрабавалі вычысціць, але там былі гравіроўка, і ў гэтай гравіроўцы яшчэ кроў засталася. Добра. Итак, што мы робім? Дзе наш? Ось сюды трэба да архідіакана, ідзем размаўляць.
А что вы тут? А ты, Ульрих, что тут робишь? Вы все собрались сюда, так? Это реально до холеры людей. И там усім. А это ты, не Экзизана? Вы кто тут? Собрались. Якоб. Калі ласка, скажи, назовите свое имя для наших записей. Так. Андреас Малер, мастак, недавно з Базеля. Няўжо? Што прывяло сюды вас сюды, у верхнюю Баварыю? Я чуў, што аббацтва робіць цудоўныя кнігі. Калі я даведаўся, што ім патрэбны мастак, я вырашыў застацца тут на некаторы час. Добра, дзякуй. Арнольд, калі ласка, запішыце гэта. Я думаю, што мы гатовыя пачаць. Добра. Так. Зараз, майстер Малер. Якія адносіны паміж Лорэнцам у вас з баронам Ротвогелем? Я ведаў яго толькі дзень, але мы былі у добрых адносінах. А ў сэнсе, выбачаюся, што ўстрываю ў дыялог у чацікі. А што такое, што там з шэдоўбанам? Што адбылося? Мне таксама цікава. Так, ці даведаўся, ці шмат ты даведаўся аб яго, ну, па тыпу, ці шмат ты пра яго ведаў? Ці думаеш ли ты, што ты яго добра ведаў? Не, выбачце. Шкада. Але я бы жадаў, каб вы ахарактарызавалі гэтага чалавека для мяне. Шляхціц, зусім добрым і дрэнным, што ідзе з гэтым тытулам. Так, упэўнены, так, оверберинг, трошки занадта. Прызвычаюся атрымліваць тое, што ён жадае. Вось такое давайте апісанне ім дадзім. Ці вы думаеце, што нехта мог яго забіць за гэта? Мяне закінуў ценявы бан тыдзень таму у малатка, а зараз у магільшчыка. Ого! А як гэта працуе? Як шэдоўбан працуе? Потому ты пішаш і ніхто не бачыць? Урагана было такое, што я напісала адначасова ў некалькіх часіках, і яе пазбавілі голасу ў некаторых часіках. Ага. Джоф Безос павінны, я згодны. Кляты Безос. Нахрен яго. Непрыемна. Так. Ці не думаеце, што хтосьці мог яго забіць за гэта? Хтосьці мог, магчыма. А мне патрэбна больш, чым магчыма. У кагосьці была нагода. Калі не гэта, то што-небудзь яшчэ. Інакш маю прысутнасць тут даволі складана патлумачыць. Барон Ротвогель быў забіт тут, у гэтым пакоі. Хтосьці зрабіў гэта. Отец Гернот верыць, што гэта быў адзін з яго монахаў, брат П'еро. Я сустрэўся з братам П'еро і задаў яму пытанне. Нягледзячы на тое, што гэта малаверагодна, што чалавек яго ўзроста і тэмперамента мог бы забіць барона, яго схапілі з крывёю на руках, па тыпу. Флагранте делікто. Але гэта не так, барон ужо быў мёртвы. Спыніць, хопіць гаварыць. Калі вы жадаеце бараніць, адказваць на баку брат П'еро, я прапаную вам закрыць свой рот да таго моманту, пакуль я не задам вам пытанне. У П'еро былі прычыны, чаму не любіць барона.
страта яго працы. Так. Настойлівасць абмеркавання гэтых самых кніг чалавека з Віттенберга. Гэта зараз гаворка на месе, калі сабраліся ўсе, ну не меса, а карацей, калі сядзелі, елі ўсе браты, барона Ротвогеля прыгласілі ў залю да іх, каб паесть з імі ўсімі. І ён разлаваў літаральна ўсіх манахаў тым, што пачаў гаварыць пра рэфармацыю царквы і пра індульгенцыі дрэнна, і вось гэта ўсё. Ну і браты, вядома, трошкі былі разлаваныя, і гэта можна, ў прынцыпе, запісаць як прычыну для манахаў забіць яго, але гэта, ну, такое. Яго узросце і неўпэўненасці, я ўпэўнены, што я так. І што наконт яго ўзроста і нетрываласці, ну, па тыпу, таму што ён стары. Я прачытаў шмат спраў, у якіх чалавек нізкай сілы падае да гэтых самых, да спакус д'ябла. Калі наступае д'ябальская як гэта, гарачка, бедны цынар. Цін гэта грэх. Бедны грэшнік атрымлівае інфернальную моц, якая дазваляе яму нанесці смяротныя траўмы. Моцныя траўмы. Час ад часу нават фатальныя. Калі я гавару, гэта у гэтых дзіўных абставінах брат П'еро найболее падыходзячы выканаўцы для гэтага жудаснага акта. Я разумею, што вы ў добрых стасунках з братам П'еро, але таксама вы ўзаемадзейнічалі з баронам і ў горадзе, і ў абацтве. І заўважылі, ці вы бачылі што-небудзь яшчэ, што можа, што магло бы яшчэ забіць барона Ротвогеля? Сам памер ад хворага сексу. Так, варыянты. Нам даюць зараз 4 варыянты. Лакі. У Лакі быў канфлікт з баронам. Сестра Матыльда, магчыма, жадала адпомсціць барону. Прыор Ференц падазрона сабе паводзіў у дзень прыбыцця барона, і ў яго, магчыма, быў матыў. Мясцовы злодзей Мартин Бауэр. Я думаў, што мы змаглі бы неяк правіхляць і не даць ответу нармальнага. Ну, даць нейкую інфармацыю для раздум'я яму, але правіхляць. Але ён літаральна напрамую пытае, абатавалі. Ну, я вось і думаю. Ну, абата, нагадваю, гэта Ференц, гэта не галоўны ў абацтве, гэта яго правая рука. Акультыст наш. Калі б я проста абвінаваціў Марціна, то Марцін мог бы, ну, гэта, можа, не самы дрэнны варыянт, насамрэч. Проста у нас доказаў няма ніякіх на Марціна. То бок, калі ён проста спытае, мы не дакажам і проста херню сказалі, атрымліваць. Ну, такое сабе. Ага, яе няма. А мы ж не даследавалі дастаткова, што цікава. Так, я згодны. Я таксама об этом подумал. Я здзіўлены, што Марцін ёсць. Гэта дзіўна. Нешта не сходзіцца. Ну ладно. Выбор у нас дрэнны, в любом выпадку. Мы з ёй не пагутарылі. Але, нагадваю, тут, як прапанова, ёсць Лакі, на якога у нас ёсць проста канфлікт у пачатку гульні, калі ён сустрэў барона. То бок удавы больш нагоды, каб забіць барона, чым у Лакі, калі проста на гэта глядзець. У нас на Лакі няма нічога. Ну, літаральна, калі такую ўзяць, на Лакі у нас няма нічога. У нас ёсць могілкі, на якія ён ходзіць, дзе пахаваны два чалавекі нейкія, пра якіх мы не ведаем, хто гэта такія, па-за межамі абацтва, і ўсё. Мы думалі, што Марцін сведка, магчыма. Так, я і думаю, што ён сведка. Я ўпэўнены, што ён сведка. Я думаю, што ён ведае нешта.
Мартин дакладна не забойца, але Светка. Давайте Ферэнца валіць. Давайте валіць Ферэнца, гэта дрэнна, але халера з ім. Гэта нечакана, Андрэас. Абат добра гаворыць апрыёры і даглядае за працай вас і брата П'еро. Ці не так? Так, ваша светласць. Так, але роля прыёра Ферэнца ў скрыптуруме мае амаль ніякай, ніяк не звязана з яго матывамі. Карацей, каб я завалю Ферэнца. Ну просто, тут вы 100% заб'юць альбо старога, які таксама Светка. Ну, по тыпу наш гэты, забыўся якога абвінавацеля, які нявінны манах. Яго дакладна заб'юць. Ну, просто без шансаў. Трэба даць, павінен быць хтосьці, хто павінен будзе адказаць за гэта. Дрэнная сітуацыя, мне не падабаецца. Ну, давайте валіць яго далей. Роля ў скрыптуруме ніяк не звязана з яго матывам. Незвычайнае выказванне патрабуе, ёсць такое выказванне по тыпу. Незвычайнае бла-бла-бла патрабуе незвычайных улік. Каб я сур'ёзна гэта ўспрымаў. Навошта мне браць слова мастака замест паважанага афіцера гэтага абацтва? У мяне ёсць доказы прыёра Ферэнца. Матыву прыёра Ферэнца. Калі ласка, скажыце мне. Так. Барон Ротвойгель і прыёр Ферэнц абменьваліся лістамі наконт выконвання магічнага рытуала падчас візіта барона. Ці ёсць у вас доказ гэтага? У мяне ёсць ліст, які прыёр напісаў барону. Гэта, я нават зараз ачыўку атрымаў. Расказаць па тыпу якабу наконт нейкай нематэрыяльнай гэтай чуткі. Складаныя часы патрабуюць складаных рашэнняў. Ён сказаў па тыпу экстраардынарныя прамовы патрабуюць экстраардынарных доказаў. Вось, і проста я вось гэта у тым жа стылю фраза ў яго атрымалася. У яе прыёр узгадвае, што ён не будзе выконваць рытуал для барона. Нават калі барон пойдзе і будзе пагражаць яму да інквізітараў, пойдзе і скажа аб гэтым інквізітарам у Інсбруке. Так. Абвінавачванне некраманты гэта сур'ёзная тэма. Пазіцыя прыёра павінна быць у небяспецы, нават яго жыццё. І як вы думаеце, як прыёр Ферэнц, чаму бы прыёр Ферэнц забіў барона? Толькі не гаварыце мне, што ён зрабіў гэта магічным рытуалам. У мяне ёсць срэбраны стрыжань, які належыць прыёру Ферэнцу. І на ім ёсць засохлая кроў. Срэбраны стрыжань. Магчыма, за ўсё магічны інструмент у нейкаторым сэнсе. Але яго памер і вага падыходзіць на траўму галавы, якую атрымаў барон. Як вы атрымалі гэты прадмет? Адзін з... Можна так і сказаць, гэта ўключала ў сябе трошкі раскопвання могілак. Альбо, можна сказаць, адзін з заклапочаных братоў прыёра Ферэнца прынеслі іх да майго дому. Я бы жадаў, каб яго імя засталася па-за межамі запісаў. Незвычайна майстар-маляр, але мне... Але я зраблю ваше... Я адкажу на ваше пажаданне. Ці ёсць у вас яшчэ што-небудзь, каб распавесці о прыёры? Не, ваша светласць. Добра.
Хто яшчэ мог пажадаць пабачыць, ну, хто бы яшчэ мог пажадаць забіць барона? Мгм. Яны выклікалі сукуба, і той забіў барона, бо ёй не спадабаўся ягоны хворы секс. Вось так. Літаральна, дэман раззлаваны тым, што недастаткова па тыпу, а што ты здзекуешся па тыпу. Дэман бярэ і забіваем. Так, давайте, ведаеце што? На гэтым усё. Мы здалі яго, і я не магу ні аб кім падумаць больш. Добра. Ці ведаеце вы што-небудзь яшчэ, што можа дапамагчы ў гэтай справе? Ці сказаў брат Флорыян вам наконт нататкі, якую ён знайшоў у вопраткі барона? Так, брат Флорыян растлумачыў, як ён яе знайшоў і распавёў мне аб яе змесціве. Мастер Ягер запісаў яго словы ў наш рэгістр. Я не разумею у абвінавачаннях, хто такі нявінны. Гэта для мяне таксама незразумела, ваша светласць. Ці вы верыце ў тое, што забойца напісаў яе? Хто бы гэта не напісаў, ён талентаваны пісар. Я разумею, што Кірсаў мае два старога брата Айдока і маладога брата Гая. Калі шчыра, ваша светласць, ніводны чалавек, ніводны з іх не мог, ніводнага з гэтых мужчын не было дастаткова досведу, каб напісаць яе ў такім чынам. Ну, і з ёй яшчэ ёсць адна дзіўная рэч. Стыль проста іншы. Гэта не падобна ні на Айдока і не напісанне Гая. Адрозненне ад маіх. Вось гэта ты, блин, неправільна гаворыш. Штосьці наконт таго, як першыя і другія рысы сустракаюцца на А і G літарах. Так. Які бы не былі дэталі, выглядае так, што гэта застаецца таямніцай, што apart from the commission of the murder, якая застанецца будзе не як это? Будзе стаяць паасобку ад самого забойства. На жаль, ёсць яшчэ чаго распавесці. Я знайшоў больш нататак. Давайте. Нотатки написаны той же самой рукою, на тем же самом, на той же самой паперы. Для тым, у каго мог быць матыў, каб забіць барона. Гэта глыбока бянтэжыць, але зноў, па-за межамі майго расследавання. У любым выпадку, я дзякую вам за тое, што далі мне, ну, прынеслі гэта да маёй увагі. Так, добра, бывай. До наступного разу. Уф. Андрэас, я не думал, што ты прыйдзеш на гэта. Я таксама так не думаў. Але мне падаецца, я жадаў пабачыць, як гэта ўсё скончыцца. Гэта быў прыёр рабанства, калі ты гэта ж можаш паверыць. Ці размаўляў ты з ім у аббацтве, Андрэас? Так, ну прыора заб'юць. Так, ты прапусціў суд, Андрэас. Гэты архдыякан прачытаў усе абвінавачванні і ну, і сказаў, што ён павінны абвінавачванне, павінны віна, вось гэта ўсё будзе на адно слова. Яно не падобна на іхняе і не падобна на маё.
Окей, добра. Я просто увогуле мне падаецца гульня спецыяльна так пабудавана, хутчэй за ўсё мы ж не можам знайсці можа не існуе магчымасці ўвогуле знайсці віноўнага ў гэты момант, хто увогуле забойцу. Магчыма нам спецыяльна патрэбны час. Вось можа гэта просто нават не опцыя. Хацелася, але мне падаецца гэта не опцыя. Я працаваў з ім амаль кожны дзень, Клара. Я не думаў, што я не думаю, што Фрэнд забіў яго, архідзякан не зразумеў гэтага. Ну, ён вінаваты ў чымсьці. О, ўжо ідзе працэсія. Ну, па правілах гэтага часу, яго бы ў любым выпадку павінны былі, ну, гэта... Калі так гаварыць, так, то ён усё яшчэ... Ён не павінны ў забойстве, але ён усё яшчэ... Ну, у такім выпадку гэта... Тое, што ён рабіў, вось акультная ўся штука, гэта ўсё яшчэ парушэнне закона, і калі глядзець проста з пункту гледжання законнасці гэтага часу, ён не маральную, мы пра маральную боку ўвогуле не гаворым. Па закону ён, ну, яго павінны былі б забіць за гэта. Барон такая скаціна, за яго яшчэ адзін чалавек памрэ. Так, гэта шкада. Некаторыя прынеслі немаўлят. Ну, я думаю, яны такія. Ну і нарм. Ніякай траўмы не будзе. Сярэднявечча ўсё ж такі, ну, па тыпу. Чым траўмаваць дзіцяці, каб не пужалася потым. Отта, ці прапусціў я штосьці? Не, ты толькі... Ты ў самы момант. Андрэас? Отта? Зараз малітву читаюць. Я гэта не рабіў. Бог ведае... Так, блин. Я не паспяваю. Это не можа быць. Гэта не можа быць. Каб здам. Я ўсё яшчэ не думаю, што гэта ён павінен... Увогуле, я ўпэўнены, што не ён, хутчэй за ўсё. Будзем глядзець. Самі павінны ў гэтым. Што яго... Я ўпэўнены, што яго нават не падставілі. Я ўпэўнены, што ён не вінны. Тут праблема ў тым, што заб'юць кагосьці. Я думала, яны свайго адмажуць. Ну, тут быў дрэнны выбар. Нам на выбар далі лайкі, якіх не ведаю, хутчэй за ўсё не вінны ў гэтым. Гэта Матильда, якая хутчэй за ўсё невінная. Ён, таксама я не думаю, што ён вінны. У мяне ўсё яшчэ пытанне, што там на стрыжы не за кроў такая, таму што ён не падлумачыў. І ні ўдава, ні Мартин, хутчэй за ўсё ў гэтым аніяк нават і не блізка. Але выбар нам далі такі. І альбо каб забілі П'еро, які таксама дакладна не вінны ў гэтым. І атрымліваецца, у нас дрэнны выбар у любым выпадку. Мы павінны кагосьці забіць, і ўсе нявінныя атрымліваецца. Ось такая халера. Ау. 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 Угу. Так, еще что потребовалось от закона. Па мерках часу гэта было законна ў любым выпадку, таму што ён быў акультыстам. Яго забілі, калі б яго не забілі за тое, што ён забіў, ну, за смерць барона, выбачце, я тут чапіўся. Калі б яго не забілі за смерць барона, то забілі бы за тое, што ён акультыст. Да гэта дрэнна, мне ўсё яшчэ не падабаецца маральны бок, потому што я не лічу, што, ну, калі ён не забіў барона, то не павінны, а акультызм увогуле херня сярэднявечная, але ж нагадваю, мы ў сярэднявеччы.
Я ведаў, што ў гэтым вы павінны, Андрэас. Вы же ведаеце, што гэта было толькі пытанне часу, што Ферэнца зловіць за яго інтарэсы. Альбо паразмовіце з архідіяканам, гэта ніяк не звязана са мною. Калі вы жадаеце трэцяе, калі вы жадаеце абвінаваціць кагосьці, абвінаваце сябе. Вы не звярталі ўвагі на яго актыўнасць на працягу гадоў. Давайте на архидиакона. Все ж таки, это... Мы предоставили архидиакону информацию. Архидиакон, коли он неправильно справедливостью вынес покарание, коли он неправильно вынес покарание, то это его вина. Ага, блин. Архидиакон не вынес бы свой вердикт без ваших слов. Я читал ее. Ён бы не вынес такой вердикт. І што, забілі бы тады П'еро? Я нічога не сказаў, што не было праўдай. Вам больше не радую Кірсаў, Андрэас Малер. Я вышлю вам вашу апошнюю аплату Гернерам. Спадзяюся, у вас будзе доўгая і паспяховая кар'ера ў Нюрнберге. І вы ніколі не вяртаеце сюды зноў. Вось гэта нечакана. Это вельмі нечаканае наступство. Дасягненне. Скончыць першы акт з раззлаваным абатам. Андрэас, ці прыйшоў ужо час для цябе пакінуць нас? Ён жадаў забіць П'еро, так? Чамусьці. Я баюся, што так, брат П'еро. Гэтае развітванне павінна быць кароткім. Отец Гернот сказаў аб тым, што мне больш не радаваў Кірсау. Я малюся, што час змякчыць сэрца отца абата. Я спадзяюся, што ў пэўны момант ён зразумее, што вы проста спрабавалі дапамагчы мне. Гэта сумнае расставанне, але непазбежнае. Я спадзяваўся, што цябе атрымаецца застацца даўжэй. Гэта той стары, якога абвінавацілі ў тым, што ён забіў барона. Але ты патрэбны сусвету больш, чым Кірсау. Ты вырас па-за гэтага абацтва і стаў майстрам у сваім шляху. Мне будзе цябе не хапаць, мой сын. Сын мой. І мне таксама. І мне цябе. Ідзем. Твои шэдэўры гатовыя. Ці магу я паглядзець на яго апошні раз перад тым, як ты пойдзеш? Калі ласка, мне прыемна твоя ацэнка. Мне будзе прыемна твоя ацэнка. Меркаванне аднаго старога монаха мае, не з'яўляецца вельмі важным. У той жа момант я жадаю нарэшце пабачыць яго. Это шэдэўр. Шэдэўры дакладна ўжо просто на 3-й гадзіне, бліжэй ўжо амаль 4 гадзіны. Не халеры, мы с абатам трохі пасядзелі. Я ж не магу зараз скончыць, мне ж трэба паўза. Карацей так, это ўсё яшчэ на паўгадзіны было коротенько. Мы змянілі трошкі нашы малюнкі ў адпаведнасці з тым, як у яго была крытыка наконт нашых малюнкаў, і мы трошкі гэта выправілі. Якая рэкамендацыя? Мы там ёсць. Дадаць сябе ў сваю працу. Не толькі каб проста інтэрпрэтировать працу іншага мастака, але трансфармировать яе ў нешта сапраўднае. Ну і плюс тут бачна персонажу.
Гэта паказвае сусвет такім, якім ён ёсць, якім ты яго бачыў, нават нягледзячы на тое, што не такім, але можа не такім, якім мы жадалі бы яго бачыць. О, Рейд, вітаю. Вітаю, куткі. Як маемся, мы зараз амаль ужо скончуем, насамрэч. Мы гуляем у Pentiment, гэта сярэднявечная гісторыя, дэтэктыўная гісторыя пра забойства барона. Нам прыйшлося абвінаваціць чалавека, які мы ў гэтым невінны. У нас ёсць 4 падазроных чалавекі, і нас зараз выпіхваюць забацтва увогуле. За тое, што мы прапанавалі замест старога манаха, прапанавалі правую руку абата. Як, ну, у нас былі ўлікі і матыў, чаму ён мог забіць барона. Вось, гэта стары зараз разглядае нашу кнігу. Мы зараз ідзе размова якраз такі пра кнігу, бо мы гуляем за мастака, які працаваў у скрыпторыуме ў гэтым абацтве. Мы абвінавацілі даклада не таго, але кагосьці бы забілі. І гэта быў бы альбо гэты манах стары, альбо 4 іншых нявінных чалавекі. Усе яны, хоць і мелі матыў, але ўсё ж такі нявінныя людзі. А дакладнага забойцу мы яшчэ не знайшлі. Так. Я не лічу, што гэта маё... Я павінен гэта гаварыць, але я ганаруся табой, Андрэас. Оп, лісточак выпаў. Нататка. Што гэта такое? Кавалак паперы? Не вяртайся сюды. Папярэджанне? Напісана літаральна, я ж гаварыў абат. 100% абат. Вось 100% абат забіў барона. Ну, блин, у нас у кнізе заставілася гэтыя нататкі былі на працягу, яны былі ва ўсіх, у каго быў матыў, гэта вельмі незвычайны, ну, яна незвычайна напісана на іншай мове, не памятаю якая, і нагадывала усім на матыў забіць барона. Ці баранеса? Не было. Баранеса ж прыехала пазней. То бок, из-за того, што баранеса прыехала пазней, яна хутчэй за ўсё не вінавата ў гэтым. Хутчэй за ўсё. Але можа нейкі план хітры узладзіць усё ж такі. Можа яна. Так, у нататцы напісана: не вяртайся сюды. Хто гэта напісаў? Яна не выглядае як напісана братам Айдокам альбо братам Гаем. Брат Лоріан і я знайшлі падобную нататку у вопратцы барона. Я знайшоў яшчэ больш такіх. Хтосьці спрабаваў... Так, я знайшоў яшчэ больш нататак, дастаўленых іншым, пакуль я рабіў сваё даследаванне. Яны, магчыма, былі напісаныя кімсьці, хто ведаў патаемныя сакрэты горада і гэтага абацтва. Яны націснулі на гэтыя сакрэты, каб забіць барона. Быццам бы нехта цягнуў ніткі, якія былі пахаваны ў мінулым. Ужаючая думка. Але хто бы зрабіў такое? Жадаў бы я гэта ведаць. Не бянтэшся, не думай наконт гэтага. Твоя будучыня ляжыць па-за межамі гэтых сцен. Я спадзяюся, што ў цябе будзе час наведаць мяне раз альбо другі у твоих падарожжах перад тым, як Бог забярэ мяне. Я буду прыходзіць так часта, як я змагу. Улічваючы, што вядома, калі отец Гернот не забароніць мне гэта рабіць. Мы павінны верыць у тое, што лепшыя дні знаходзяцца перад усімі намі. Боже, благослови тебя, Андрэас Малар. Дзякуй за твоё сяброўства. До наступнага раза. І зараз такі смех злачынства ад брата. Прайшоў час. Гэта мы. Смех злачынства і брат П'еро такі: ха-ха-ха-ха, гэта я забіў барона. З вами ўсё ў парадку, майстер Андрэас? Што? З вами ўсё ў парадку, майстер Андрэас?
Так, дзякуй табе. Я проста ўзгадываў яго. Вось такі вось нечаканы. Мы сталі майстрам, пасталелі, і гэта ўвогуле падзеі, калі яўна бачна, што брат П'еро памёр. Спрабую як мінімум. Гэта атрымліваецца не так лёгка, як раней. Вы ждалі бы, каб я пакінуў вас аднаго? Не, Каспар. Гэта не неабходна. Нічога ўжо з гэтым не зробіш, ўжо занадта позна. Як і са шматлікімі рэчамі. Андрэас Малер. Я ніколі не чакаў пабачыць твой твар зноў. 7 гадоў прайшло. Нас праскок па часе не халеры сабе. 7 гадоў. Ты быў у Нюрнберге апошнія 7 гадоў? Не, Нюрнберг быў на некалькі гадоў, але я атрымаў вельмі як гэта, лукраціў. Карацей, каштоўную прапанову за мяжою. Дзе прапанова была? У Польшчы. Мне падаецца, слухайце, працяг гульні пагнаў, ні халеры сабе. Я думаў, гэта мы ў нейкую дрэнную канцоўку трапілі, а мы зараз, вау, гульня, ты мяне зараз уразіла. Мы працягваем гэта самае. Зараз мы праскакваем, атрымліваецца вось гэтыя 7 гадоў, і мы працягваем гэтую гісторыю. Так, Польша, Англія, Францыя і Арагорн, сын Араторна, і Гіспанія, карацей. І трошкі, так, вы ведаеце гіспанскі і трошкі арабскага. І разумееце Барселону і трошкі пра Барселону і Валенсію. Францыя, гэта мы ведаем французскі Парыж, Тур, Діён. Англія, гэта ангельскі і таксама не трошкі ведаў пра Лондан і іншыя часткі Брытаніі. Польшча, мы ведаем польскі, трошкі чэшскага і венгерскага. І мы ведаем трошкі культуры Кракава, Прагі і Буды. Я прапаную польскі, 100%. Ну, польскі. Я павінен заціснуць. Я быў у Кракаве пры двары караля Сігізмунда. У яго вялікая зацікаўленасць у гуманізме, таксама як у італьянскім і нямецкім мастацтве. Ці была ў вас магчымасць зрабіць малюнак лекара караля Якаба Ізака? Лекар, цікава. Лекар караля гэта вось якраз такі наш архідзякан, які быў. 1/3 гульні не халеры сабе. Сігмунд Жігімонт. Так, дзякуй вялікі. Гэта так. Трэба запашыць мала. Я браў Польшчу, так. Не маляваць, але я сустракаўся з ім. Я здзівіўся, што кароль Жігімонт, тут Сігізмунд, бачыце, Жігімонт даў яму тытул. Дзіўны чалавек. Я не сустракаю шмат габрэяў у шляхце, у Польшчы альбо дзе-небудзь яшчэ. Польшча гэта адно з невялічкай колькасці мест, дзе габрэі могуць жыць у спакоі. У выпадку, калі кароль не зменіць сваё меркаванне. Я здзіўлены, што цябе гэта бянтэжыць. Не гледзячы на твае доўгія падарожжы і поспех, табе ўсё яшчэ не рады у Кірсау. Абат не забыў аб тым, што здарылася. 7 гадоў гэта ўсё ж такі недастаткова доўга. Я ўсяго-то жадаў аддаць маю павагу старому сябру. Я спадзяюся, ён гэта зразумее. Я разумею, чаму отец аббатства выгнаў цябе з аббатства. Чаго ты чакаў? Геройскага вяртання? Добра. Скажы отцу Герноту, што я спынюся ў Ландхаусе. Ландхаус гэта што? Таверна. Ну добра, карчма.
у карчме ў горадзе на ноч альбо дзве, перад тым як паехаць далей. Залатая рука, я скажу яму, але я не магу не паверыў тое, што яму не без розніцы. Чаму ён такі грубы? Божа благослови цябе. А зараз ідзі адсюль. Мне трэба захавацца. Я спадзяюся, гульня, і калі як толькі з'явіцца сімвол ужо справа, мы ўжо амаль 4 гадзіны сядзім занадта доўга. Гульня, калі ласка, захавай мяне і трэба сыходзіць. Так. Я магу... у мяне заўсёды была магчымасць, просто зверху злева не было куды націснуць, я думаў, што я без магчымасці. Так, добра. У нас што? Мы працягваем далей. Пентамент цудоўна. Далей я не чакаў гэтага скоку ў часе. Мы ўсё яшчэ не ведаем, хто павінны. Можа абант, па тыпу, а можа і не, можа гэта гернот. Ён зараз мае першы падазроны чалавек у гэтым. Вось, можа ён павінны, але мне ўсё яшчэ не зразумела яго матывы і чаму. Сярод манахаў можа есть хтосьці яшчэ. А можа нехта прыдумаў, нехта яшчэ схему нейкую вельмі складаную зрабіў, каб гэта забіць. Напрыклад, баранеса. Вось. Але баранесе таксама гэта невыгадна, бо яна страціла на спадчыну. Яна хутчэй за ўсё нават не атрымала яна толькі мінус ад гэтага атрымала, акрамя помсты, можа, за нешта. Ось. А на гэтым я буду вас пакідаць. Мы засядзеліся сёння ўжо занадта. Я нагадваю, што выйшла, я зараз пасля стрыма выкладу відэа новай бязглуздзіцы у кофі. Так што, калі ждаеце, можна там спасылку атрымаць спакойна, вы просто заходзіце на кофе і чытаеце пост, пераходзіце па спасылцы. А на Ютубе, на Ютубе ўжо ў агульным доступе, яна з'явіцца трошкі пазней, там у вас будзе трошкі ранні доступ. Каты патрабуюць ежы, калі шчыра, складана весці стрым 4 гадзіны. Асабісце, калі шмат чытаць. Вось. І каты будуць патрабаваць ежы. Ужо настолькі позна, што ўжо у мяне вольнага часу на вечар не застаецца амаль. Добра. Так, давайте, каму вас перадаць? Давайте паглядзім, хто у нас увогуле ёсць сёння. Я чую, што на нешта адправілася. На пентамент адпраўляецца. На жаль, я не магу зараз пабачыць колькі, бо я зараз гляджу, хто у нас чым займаецца. А бачу я Найн Рэвенса, які зараз малюе. Малаток гуляе ў Silent Hill 2. Окей. Шаграэль гуляе ў Вальхейм. І Ватафака БЛР у Арена Breakout. Давайте вас сёння перадам малатку да Silent Hill 2. Я не ведаю, ён гуляе... Яшчэ ж не выйшло перавыданне. Мне падаецца, яно на наступным месяцы толькі будзе. Таму гэта хутчэй за ўсё класычны. Я вас перадам да яго. На пентамент цалкам адправілася па 2500, 5000. Дзякуй Вулчара і Арыгана. Арыгінал, так, цудоўна. Цудоўненька. Зараз я вас перадам далей. І добрых вам выходных. Мы пабачымся з вамі ў панядзелак, як звычайна. Зараз яго вебка, паглядзіце. Зараз убачыце, я пабачыў прыв'юшку ў малатка. Доброго вечара вам.